Вітаю, зараз будем. Я нешта захоп не дробіў. Так, ёсць. Гук нейкі. Тиховато прям. Звычайно тут у галоўным меню музыка прям фігачыць. Зараз нешта ціха, я хацеў праверыць гук на ім. Падаецца нормально. Падаецца будзе ок. Вітаю, тэнчык, вітанчыкі. Чаму? Ладно, добра. Давайте так, я зараз патлумачу, што будзе адбывацца сёння. Сёння мы будзем працягваць тую студыю, якую мы пачалі бо гуляем ужо пару стрымоў, але я пасля гэтага яшчэ гуляў за гэтую студыю, таму у нас не самы пачатак і далёка не канец. Так што мы студыя зараз знаходзіцца ў стане 20 стагоддзя Кэт. Яна зараз не тое, каб лідары, а нават і хутчэй у сярэдзіне. Нашыя фільмы па 10 балцы, 10, 5, 6, такое вось. Там мы колпаемся. Не зусім правальнае ўсё, што мы выпускаем, але да зорак нам вельмі далёка яшчэ. Вось, і вось гэта мы і будзем сёння гэтую студыю пакрыху далей паляпшаць. Яна ўжо мае трошкі пэўных апгрэйдаў, яна ўжо пакрыху становіцца на ногі. Адзінае, што зноў жа яшчэ далёка да нейкіх зорак з нябёсаў мы не хапаем. Вось, будзем пакрыху наладжваць далей наше вырабніцтва кіно. Я вось тут дзесьці скончыў. Вітаю, Рэгана, вітанчыкі. Дзе музыка? Дзе моя музычка? Яна была проста ў галоўным меню, я хацеў гук праверыць на ёй, але яна кудысьці падзелася. Ну. Оп, запусціліся. Мы на паузе. Цудоўна. Зараз трошки зарыентавацца, таму што я нейкія фільмы, так, мастацкія майстэрні, у нас усё нормально. Зараз ідзе ў працэсе апошні... Мне, по-моему, я просто пайшоў па прынцыпу, што у нас... што мы рабілі? Дык вось справа ў тым, што вы яшчэ не бачылі, што я рабіў, таму што я далей выпускаў кіно, і ў мяне кожны фільм неяк звязаны з дранікамі. Можа быць, я быў вельмі... Мы пачалі гэта неяк у папярэдні раз, але зараз я працягнуў гэтую традыцыю, і ў выніку ў мяне кіно, напрыклад, апошні з дранікаў і прынцэса Драніка Патра, Дранік Маклауд, ну і сіцылійскі тыгр, ён тыпу сюжэтнае кіно. У асноўным, што я раблю фільмы, гэта прыкладна 6-5, дзесьці такі 5-6, карацей, вось яна моя сярэдзінка, пяцёрка, можна сказаць, сярэдняя адзначэнне. Дадаліся яшчэ пэўныя механікі, каб мы не здымалі адно і тое ж кіно, то бок трошкі разнастайнасці дадавалася. Вось. У студыі ўжо працуюць плюс-мінус больш прасунутых спецыялістаў. Я нават сабе знайшоў у кіналабараторыю, дзе я магу паглядзець персанал-то. Персанал у монтажораў знайшоў сабе, так, у мяне хтосьці паспрабаваў падарваць друкаванне кіно, і, карацей, я нават знайшоў сабе працаўніцу Элайзу Дабл, якая лепей, чым пачатковая Эма Беррі. Вось, так што у мяне нават монтажорка ёсць крутая, ну так, як 4,5, як бы, і што ўжо няблага, але ўсё яшчэ, на жаль, її нашкодзілі, таму што нейкі фільм хтосьці не хацеў, каб выпусцілі, і ў выніку у мяне канкурэнты яе трохі падрэзалі. Я актыўна гандлюю, шукаю сабе працаўнікоў, увогуле трэба даваць, зараз хуценька зарыентуюся, дзе я знаходжуся. Гэты чэл у мяне быў, я не ведаў, як працуюць некаторыя механікі ў гульні, але у мяне быў легендарны акцёр Джим Брукс, які больш не працуе са мной, адмаўляецца поўнасцю, не будзе ніколі са мной больш працаваць. Я не ведаў, як гэта працуе. Я не ведаў, я сам сабе, карацей, зламаў з ім адносіны, немагчыма вярнуць іх назад, таму што я шукаў на яго кампрамат, а гэта ім не вельмі падабаецца. Так, у мяне ёсць гэта ахова Элайза Дабл, дзе там... Гэта вось ён, Джим, пачакайце-ка.
акцёр. А, гэта мои працаўнікі. Ён карацей пакіне студыю, калі скончыць працу са мной. А, не, ён ужо скончыў, так? А дзе я толькі што глядзеў гэта? База працаўнікоў, вось яна. Так, а што гэта ў ім? Гэта абарона Джим Брукс, так? Гэта у мяне хтосьці назначаны на яго? Гэта лухта нейкая, трэба зняць. Просто я пакуль тлумачыў, заўважыў гэта, і гэта не парадак. Мне не патрэбна абараняць таго, хто вось ён на ім вісіць. Зняць яго. Адмяніць. Ён не любіць дранікі, і я шукаў на яго кампрамат. І я не ведаў, што гэта можа, калі кампрамат знайсці, то у вас ёсць супер моцны ўплыў на персонажа. Вы можете прымусіць яго гадамі на вас працаваць бясплатна, просто жесть. Вось, і я тады не ведаў, у чым мінус. І мінус у тым, што калі спаляць, то гэты чалавек не проста не будзе на вас працаваць. Ён не будзе там нейк разлаваны, настрой яго, ён больш адмовіцца працаваць з вашай студыі заўсёды. А я ў выніку прадзяўбаў такім чынам сабе крутога актора і кампазітара. Дзіўна, што чалавеку не спадабаецца, я проста не ведаў, што ён адмовіцца проста наўпрост зусім працаваць. А там легенда, ён дарагі быў, і таму я накіраваў, вось, легенда кіно, Джим Брукс, вось яго я прадзяўбаў сабе. І яшчэ ў мяне быў ачмурэннейшы кампазітар, якога я таксама такім жа чынам прадзяўбаў. Зараз я знайду, так, гэта, і вось, і кампазітар у мяне ёсць Джо Мэй, 8,6. Лепей яго знайсці, складана. За такі кошт, за 11,600, ён танней, чым вось гэты 7,3 і вось гэты 8,9. Гэта быў ачмурэннейшы кампазітар, якога я прадзяўбаў, але я не разабраўся тады ў механіках і, сам вінны. Таму далей буду неяк уцягваць гэта. Вось, прадзяўбаў сабе такіх працаўнікоў цудоўных. Я лох. Карацей. Вітаю, Машнінскі, вітаночкі. Мы тут сёння кіруем сваёй студыяй. Адзінае, што дзе музыка? Яна як бы ёсць, але яна настолькі ціхая. Такая ўжо прям зусім. Але яна на максімуме. Вельмі дзіўна. Яна звычайная, хоць неяк, адлюстроўваецца, што нармальна. Трэба мацаваць нашых ціхароў, чаго яны спадзяліся з кампраматам. Я нармальных паслаў, верагоднасці там, дзе было правалена, верагоднасць правала была там 5-10%. Мне просто не пашчасціла, але калі такія рызыкі, то бок я не стану гэта адпраўляць больш на такіх ідэальных працаўнікоў, на ідэальных людзей у студыі, і я ў выніку прадзяўбаў легенду кіно, і я прадзяўбаў сабе ідэальнага кампазітара. Вось, карацей, вельмі прафейліў. Вось, што ў мяне, давайте, ўжо я яшчэ пакуль для таго, каб зразумець, што ў мяне ёсць. Са сцэнарыстамі ў мяне слаба. Вось ёсць новенькі, у нас Тоні Тэррі, яго першы фільм будзе хутка. Рэжысёры, у мяне ёсць круты Крэйг Кралхун, так, у мяне ёсць крутыя Лазар Гутман і Янка Колас. Янка Колас гэта са стартавых. Мне вельмі шкада, што ў персонажаў нельга мяне змяняць імёны, калі ты наняў на студыю і змяніў яму імя. Я разумею, што гэта нереалістычна, але камон, мне тады было бы вельмі проста арыентавацца, таму што мне вельмі дрэнна з імёнамі. А калі я сам выдаю імёны і нейк характар персонажа, можа быць, паказваю, як арыентавацца, то мне хаця б запомніць прасцей. Вось. Прадюсеры ў мяне ёсць добрыя, 8,6, 7,3, аператары, вось мае 8, самы круты мой аператар, Гомер Уоррен. Ёсць неблагія кампазітары, ёсць кампазітар 9,1, дарэчы. І, у прынцыпе, у мяне ёсць патэнцыял. Адзінае, што у мяне замінае, гэта добрыя сцэнары. У мяне няма добрых сцэнароў. І з гэтым трэба нешта рабіць. Так, гэтыя чэлы, яны працуюць, правильно? Усе працуюць. У асноўным яны даследуюць зараз тэгі, то бок 4 з іх працуюць над тэгамі, і Тоні Тэррі зараз працуе над сваім сцэнаром Сага караля Драніктура, і я спадзяюся, ён напіша нешта плюс-мінус файнае. Мне рэальна патрэбна навучыць сваіх сцэнарыстаў як мага больш. Можа быць, варта увогуле пашукаць, паляпшэнне потым узяць, каб сцэнарысты хутчэй атрымлівалі досвед, потому што я рэальна ўсё ўпіраецца ў добры сюжэт. У мяне ёсць каманда, якая можа зняць добры фільм. Канфлікт узнік. На студыі Вернон Кляйн перагрэўся на сонцы і уявіў сабе, што ён сапраўдны каўбой.
Ён усім у падрабязнасцях расказвае, як жорстка забіваў індзейцаў. Ягоныя гісторыі палохаюць усю здымачную групу. Так, няхай блазнуе далей. Растлумачыць яму, што ён не каўбой, настрой яго пагоршыцца, якасць фільму пагоршыцца. Спыніце здымкі і адпраўце актора ў бальніцу. Настрой яго пагоршыцца на 40. Кабзда. Стаўленне да студыі пагоршыцца на 40. Таксама кабзда. Я не магу такое сабе дазволіць. Здымкі спыніцца на 10 сутак. Здымачная група. Мне вось заўсёды было цікава. Здымачная група гэта тыпу усе, хто з ім працуюць, просто альбо, ну, тыпу усе працаўнікі, то бок усе акторы вось гэта. Растлумачыць яму, што ён не каўбой. Давайте растлумачыць, няхай пагоршыцца ў яго настрой на 30. Гэта не крытычна. Якасць фільму пагоршыцца. Канешне, фільм будзе горш, але гэта жэсць. Ну, тыпу, у мяне няма добрага вырашэння. І вось гэта апошні з дранікаў, ён, карацей, фільм уляціць у пракаце, хутчэй за ўсё за гэтага. Новы тэх атрымаць не атрымалася. Давайте няхай, можа, ён напіша што-небудзь. Карлос Гарсія. Давайте. Ідэі давайте нейкія. Карлос Гарсія, ты у нас увогуле па чым? Блин. Фільм Studios Alliance of America. Новыя запыты, яны ждаць абмежаваць штат тихуноў, студыю ў штаце якой больш за чым 7 тихуноў выключыць за Альянсу. У мяне больш за 7, по-моему. Так, я ведаю, што Gerstein Brothers будзе хто у нас моцны? По-моему, Evergreen Movies яны уплывовыя. Давайте, у нас есть вольны один тихун. І ўсё. Я не буду больш наймаць тихуноў. Так, спынем і глядзім наш состав. Просто у мяне 9 тихуноў. А мяне выключаць адразу, альбо толькі калі яно будзе прынята, альбо не прынята, альбо мне зараз варта там позвольняць іх. Потому что мне реально, типу, тихуноў хацелася бы колькасць не зменшаць. Мне якраз вось зараз нормально. Так, хто у нас не знайшоў? Карлос Гарсія. У чым ты у нас спецыялізуешься? Гістарычныя і экшаны. Давайте які-небудзь просто сцэнарый яму напісаць, ён у столь будзе пісацца. Я не збіраюся нейко. Гістарычны і экшн. А няма такой штуки. Може для яго спецыяльна тып падрыхтаваць? Ну, давайте для яго падрыхтуем сцэнарый. Сцэнар на выкид. Так, сцэнар на выкид. Каб я потым не забыўся. Нам патрэбна гістарычны экшн. Легенды про караля Артура. Ну, вы разумееце, адкуль у мяне ідэя про караля Артура з'явілася. Персонаж, рыцар, антаганіст, злая ведьма, другі план. Гэта у нас гістарычны, так. Так, давайте супернік няхай яго будзе. Гэта у нас будзе даўняя загадка. Папам, рыцарскі турнір. Фінал у нас будзе... Так. Антаганіста караюць. І тут у нас... Пам-пам-пам-пам-пам. Распусны секс, ну, вядомна. Яскравы гвалт, пакарэнне сэрца... Канфлікт пакаленняў, не ведаю, вось такая. Яшчэ у мяне ёсць такі, ашмурэць. Давайте фатальная жанчына, няхай. Не, гэта ж гістарычна. Хаця, чаму бы не, тут не дадаць. Дама ў бядзе няхай будзе, гэта ж рыцарская штука. Абраць сцэнарыста. І вось ты, Карлос Гарсія, 1 і 3. Вось. Просто ад колькасці тэгаў залежыць яскравы секс і распусны гвалт. Ну вось. Класіка Голлівуда. Адзінае, што мне не падабаецца, гэта загрузкі ў выніку анімацыі сінхранізаваліся. Хацелася б ім даць трошкі розны момант. О, новый тех открытый. Бессердечный бюрократ. The Lelus Kek у нас открыл историю. Давайте ён далей будзе даследаваннем займацца. Апошні з дранікаў зноў нешта здарылася на здымках.
Рэжысёр хоча спаліць жывога каня на камеру, уся здымачная група ў жаху. Так, зрабіць праўдападобным муляж каня і спаліце яго. $2000 патрэбна, якіх у мяне няма, і патрабуецца паляпшэнне касцюмы і рэквізіты высокай якасці. Лазар Гутман, гэта наш рэжысёр. Яго стаўлены да студыі 91, настрой у яго 48. Нармальныя людзі на пляцоўцы не адбітыя нейкія. Тарковскі, вітанашкі. Так. Першае, няхай паліць, гэта настрой здымачнай групы пагоршыцца на 30, стаўлены да студыі здымачная група пагоршыцца на 15. Забараніць яму, карацей, гэта рухта нейкая. Фільм ужо ўляціць нахрен у пракаце, але мне пофіг, таму што гэта жэсць нейкая. Не будзем паліць жывога каня на пляцоўцы. Муляж можна было бы зрабіць файны, але гэта хрень нейкая. Хай спаліць таго актора, які не каўбой, ну. Не магу я паліць рэжысёра, гэта рэжысёр самы таленавіты ў мяне на студыі. Але яны нейкія адбітыя. Так, дзень галасавання. Студыю ў штаце, якой больш чым 7 ціхуноў выключыць за альянсу. Няўжо ўсе пройдуць? І што, мяне зараз выключыць з альянсу? Мне патрэбна рэальна увесь свой уплыў скарыстаць на гэта. Я просто... Так. Давайте рэальна 250 уплыву. Я да халеры... 290. Я спадзяюся, што гэта не фейл будзе, што, типу, мне патрэбна было іх усіх адпраўляць. 290. Свой уплыў увесь. Усе за гэта. Герштайн Бразерс, літаральна... Лухта. Мяне зараз выключыць з альянсу. У меня будет час поспеть? Подтвердить. Я выключен из альянса. Вы проигнорировали обмежевание, установленное альянсом. Члены альянса проголосовали за ваше выключение. Я за альянсом. Все. Блин, а можно было хотя бы типа на выкананне, что это принято, и потом идея выканания? Я просто зараз бы загрузился тады. И самое, и выканал. Я зараз загружаюсь, потому что это жесть. Ну, гэта не ок. Я думаю, што мне павінна было быць даць час, што, типу, о, прынята, у вас ёсць, типу, 10 дзён, каб выканаць, ну, задача новая з'яўляецца, типу, выканаць. Так. Дзеючыя ініцыятывы, ініцыяваць галасаванне за скасаванне, ініцыяваць галасаванне за скасаванне. Ага. Не дзейнічае. Это я, атрымліваецца, гэта ў які момант? За караля дранейктура, я не паспеў ты, усё нормально, типу. Яшчэ гэтая штука не з'явілася. Давайте паскорым. Зараз тэкст будзе гатовая. Вось он яго не знайшоў, і мы зараз яму зноў сцэнара падрыхтуем. Сцэнарны канструктор. Сценар на выкид. Сценар на выкид. Так, гістарычны экшен. Я упэўнены, ён нічога не напіша добрага. Это просто літаральна патрэніраваць сцэнарыста. Я не упэўнены, яму больш досведу за гэта дадуць ці не. Вось, рыцар. Антаганіст ведьму я поставлю. Другі план у нас будзе... Давайте настаўнік у гэты раз. Дама ў бядзе. Даўняя загадка, пошук, давайте пошук скарбаў, рыцарскі турнір, фінал антаганіста караюць, і ўсё, конец. Выбор сцэнарыста, ось у нас адзін і вольны. Няхай піша. Ось зараз мне павінна з'явіцца вось она, прапанова. Ну, па сутнасці. Калі я ведаю, што Герштайн Бразерс за штосьці галасуюць, можна адразу іх уплыву столькі, што я магу сказаць адразу, што гэта будзе прынята. Складана будзе з гэтым змагацца. Віншую 160 стрымаў стрик, Вячеславіч, вітанечкі. Вітаю. Ну, тады нам патрэбна званяць. Што у нас? Ахоўванне Олівер Гіл, ахоўнікаў і самых, типу, недасведчаных у першую чаргу. Гэта на здымках фільма.
Это я прибирать не буду. Ты у нас... Давайте, а могу я отсортовать? Так, давайте. Пум. Тихуны. По узроўню... это один способ, як отсортовать. Добра. Вось гэты у нас... І можна побачыць, колькі я ему плачу? Не могу? Інфармацыя. Ахоўванне. А дзе грошы? Вось 372 я ему плачу. А где ты у яго сусед? Ну, карацей, вось гэта дакладна. Эдвард Блейк дакладна мінус ідзе. А шалец 160, ну... У когось там яшчэ ўвогуле шалёныя ёсць. Так... Па-па-па-па-пам. Тихуны. Где мои тихуны? Тихуны. И все, я забыўся ўжо імя яго. Ну, вось вы разумееце, якая у меня проблема. Эдвард Блейк, вось ты. Минус. Звольніць. 7 яны сказали. Так, больше за 7 тихунов. Мне до халеры звольніць прыйдзецца. Так, гэта на здымках няхай застаецца. Гэты атрыманне інфармацыі аб Герштейн Бразерс. Вось няхай он там застаецца. А на здымках застаюцца у нас Вінні Крыстенсен. Так, пачакайце-ка. Першы ўзроўні у нас ідуць у першую чаргу. Эдвард Блейк. Так, а гэта без працы. Ну, я зняў працу просто пакуль што. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7. Пачакайце-ка. Это 7, вось гэта павінен быць. Дзе у нас яшчэ першы ўзроўні? Вось ты, спыніць працу. Ёсць. І ў выніку гэтага вось оно мне 7 будзе. Цудоўна. І мне патрэбна звольніць тых самых іх звольніць з персаналу. Тихуны зараз без на якіх задачы ніякія не вісяць, і яны у нас адпраўляюцца. А як іх типу... вось там дзверы былі, вось оно. Звольніць. Звальняю. Звальняю. Ёсць. І гэта павінна быць 7 якраз. Усё. Я спадзяюсь, там няма такога, што типу 7 і больш. Там сказано больш за 7. Новы сеттинг атрыманы. Карыбскія астравы. Лелускек адкрыў нам новы сеттинг. Ачмурэнна. Мне падабаецца, што ён адкрыў нам. Давайте Лелускек працягне далей тэгі пашукаць у нас. Просто дзякуючы гэтаму можам свежыя фільмы здымаць. Дзень галасавання. Я не буду нейтральную позицию займу. Давайте за падтрымаць, але нічога такого. Больш чым 7, правильно? Гульня ж не будзе лічыць, што типу яна напісала больш чым 7, але раптоўна залічыць, што мне 7 тихунов, гэта праблема. Ну, просто калі што мы там загрузімся зноў. На Divine Cybermancy отправляецца 1000. Дзякую вялікі. Добра, пацверджана. Мяне не выключылі з альянса. Добра. А что у нас в альянсе? Я могу поглядеть, кто у нас? Движение за конкурентами. О, слушайте, а тут нормально. У нас вылетело некалькі студый з гэтага самага з альянсу. Нейкім чынам пакрысе я зноўку вылез у топ. Як робіцца? Ну, магія, ну, магія цудоўна. Просто береш і галасуеш, і ў выніку перамагаеш. Просто. Так, па-па-па-па-пам. То где яно? Где яно? Я хотел поглядеть, что у меня отбывается этим самым у списе голосования. Зараз я зазернул. Так, ну вот на третьем месте, так, на четвертом 47500. Ну, цудовно. Есть. Драник Маклауд. Драник Маклауд. Додать слоган. Да блин, где моя там белорусская высина? Застанецца ніводнага драніка. Выпускаем фильм. До речі, Дранік Маклауд пройшов без проблем у приздимках.
Толькі фільм такі сабе, там сцэнар слабенькі. Мне, до речі, падабаецца опцыя Streamland. Ну, пытанне, што там наладжваць-то будзем. Давайте-ка нейкія... А пачакайце-ка, каштоўнасць фільма не змянілася? Альбо яна зараз будзе, я ўжо не памятаю, які момант яна вызначаецца. Транзістор. На транзістор 2500 яшчэ адпраўляецца. Дзякуй вялікі. Так, выдаткава на... Да халера, просто грошай зараз на фільмы ідзе. Якасць фільма не змянілася, атрымліваецца, правильно? А, і гэта ён... Пачакайце-ка. А, гэта я ўжо запланаваны, ўсё. Я ўжо... Якасць фільма не зменіцца, таму што гэта літаральна ўжо просто друк копій і адпраўленне яго ў пракат. Зразумеў, зразумеў. Вы читали хронікі? Там пісьменнік Колман Грейус. Вы читали хронікі Пілігрима? Вядома, читали. Гэта самы хутка прадаваны раман у гісторыі Амерыкі. У кожным разе прафесор Коттен так усім кажа на вечарынах, пакуль я стаю ў баку і запісваю імёны і тэлефоны ўсіх важных шышак, што прыйшлі павіншаваць яго з поспехам. Калі-небудзь, калі мой голас будзе гучнейшы, я скажу ўсю праўду пра то, як гэтая кніжка з'явілася на свет. Я не маю зла на Коттена. Зрэшты, ён узяў мяне сакратаром, хоць шмат хто ва ўніверсітэце былі супраць. Часам мне удаецца знайсці гадзіну-другую на пісьменніцтва. Чаму я не публікуюся сам? Усе выдаўцы, да якіх я звяртаўся, ясна далі зразумець. Яны не змогуць прадаць кнігу ззаду вокладкі, якой на чытачоў глядзіць чорны твар. Але ж у кіно ніхто не ведае, якога колеру людзі ў цітрах, так? Таму я перарабіў адно з сваіх апавяданняў у сцэнарый і гатовы падараваць яго вам, калі вы згодны зняць па ім фільм у разумныя тэрміны. Скажам, за 3 гады. Не хвалюйцеся, я не буду трубіць паўсюль, што гэта я напісаў гэты фільм. Гэта будзе інвестыцыя ў будучыню. Будучыню, якой Амерыка будзе трохі больш памяркоўная, а ў мяне нарэшце з'явіцца шанс праявіць сябе. Гэта гісторыя шмат што значыць для мяне, яна пра маю сястру. Я не ідыёт і разумею, што аб чорнай дзяўчыне на галоўную ролю не можа быць і гаворкі, але хай гэта будзе дастойная актрыса, добра? Актрыса на галоўную роль павінна мець 7 і ўзровень альбо вышэйшы. І калі ўсё складзецца, я ўсімі сіламі пастараюся быць вам карысная. Настолькі, наколькі ў кінабізнесе можа быць карысны чалавек, які трохі знаецца на гісторыях. Нам гэта якраз таки тое, што нам патрэбна, нам якраз патрэбны сцэнарыст. У нас самае слабае ў нашай студыі гэта сцэнарысты. Вось, ну і сцэнарыі, якія мы пішам, таму што ў нас не адкрыта здольнасць большую колькасць тэгаў яшчэ дадаваць у фільмы. Вось, больш складаныя гісторыі рабіць. Вось, гэта наша моцнае абмежаванне. Вітаю, Фэй, вітаначкі. Першае, давай паглядзім на твой сцэнарый. Няхай будзе па-твойму, малец, давай паспрабуем. Трэцяе, забудь, малец, расказваць гісторыю не тваё. Вось першыя два варыянты, я не бачу паміж розніцы. Няхай будзе па-твойму, давайте паджаемся. Плоскае дно, Колман Грейус, 7 сцэнар, гэта моцны сцэнар, у нас такіх мала, ну тыпу рэдка мы атрымліваем. Ліміт адзнак сцэнарыі фільма, на аснове якой залежыць ад колькасці выкарыстання тэгаў. Чым гісторыя больш працаваная, тым вышэйшы ліміт. Менш, карацей, пры гэтай колькасці можна зняць кіно 7-8 тэгаў, гэта фільм можа атрымацца на 8 нават. Але з-за таго, што розныя там, ну, нюансы, яно пусціцца. Ну, тыпу, яно пусціцца да 6 там з паловай, там, да 7, можа быць. Але можа неблагі фільм атрымацца. Калі павысіць колькасць тэгаў да 9, да 10, то тады ў нас могуць бачмарэныя проста. Самыя слабыя ў нас сцэнарысты, то ж кананічны Голлівуд. Ну, правильно, так. Пачаць прэпрадакшн. У мяне пакуль няма... Адкладзем сцэнар. У мяне няма проста вольных зараз. Як бы я магу пачаць прадакшн, тэарэтычна. Дзе у мяне акцёры, хто ў мяне вольныя? А ў мяне шмат даволі вольных, так? У мяне ёсць Вінні Кірстенсен, якая прызнаны талент, дысцыплінаваная 8,5, то бок акторкі ў мяне ёсць. У чым сэнс, як бы... Так, сцэнарны выкід гэта ёсць. А давайте ў прадакшн паспрабуем узяць. Просто я хацеў бы рэальна круты фільм з этого зрабіць. Я бы самых лепшых сваіх адправіў. Хто ў мяне вольныя? Рэжысёры. Рэжысёры зараз заняты ўсе, акрамя Янкі Коласа. Але Янка Колас не пацягне, ён пяцёрачка. Ён не пад такія фільмы ў мяне сядзіць. Прадюсары ўсе занятыя таксама.
ну, не пойдзе, карацей, кіно, не пойдзе кіно. Падрыхтоўка нават не пойдзе нормально. Эллен давать таблетки супрацоўнікам, каб кавуны не рэзалі і коні не палілі. Ну, там адбітая, карацей, там адбітая. Ім лячыцца ўсім трэба. І каней не палілі яшчэ, ты забыла. А, так, пачакай, я что-то про коней якраз ты написал. Я шалёны нейкі. Я сам дурны сёння нешта. Так. Ну, гэта вось апошні з дранікаў трошки такое сабе па здымках паляцеў уніз. Тарковскому давали, але корову еще одну спалил. Ну, небезпечный чел. Так, у нас оператор максимум уже. Добро. Апошні з дранікаў отправляется. Здымки вось у нас прыпыненне на настрой упаў адзін. Ну, гэта ведаю, что там. Гэта тое кіно, якое мела шмат праблем, карацей. Так. Пачакайце-ка. Апошні з дранікаў. А, пачакайце-ка, гэта кіно, якое у нас... Так, ўжо адправляецца сюды. Монтажер, вось гэта Элайза Дабл, яна у сябе прыйшла цудоўна. Давайте, што можам. Давайте яе заменім на Эма Берри. Няхай яна будзе рабіць. Блин, у нас композитор можно сказать один, насамрэч. Вось гэты Гилберт Спаркс. Давайте яго. Праявка пленки я уже могу студыйна рабіць гэта. Запіс усё яшчэ ў канцэртнай зале буду рабіць, не ў сябе. Запіс у гуку таксама ў сябе. Унутры студыі яны хоць і даўжэй, але нічога нам не каштуюць. Ну, трошки эканомім грошай. Так. І зараз, калі пракат можа драніка Маклауда скончыцца, мы можа будзем падрыхтоўваць. Я же абавязкова я павінен... Так, готовы сценар. Давайте-ка пачаць пра продакшн. Я магу пачаць пра продакшн? Аператор. У мяне на 8 аператор заняты. Усё, адразу паварочваемся назад. Мы чакаем аператора, пакуль звольніцца. Рэальна нам просто патрэбна ўсё гэтае. Здымкі прынцэсы Драніка Патры скончыцца пра 45 дзён нармальна. Усё ў працэсе у нас ёсць ланцужок таго, што робіцца. Адзінае нам бы кампазітара наняць яшчэ дадатковага. У нас вузкае месца гэта кампазітары зараз яшчэ. База працаўнікоў. Шукаем вольныя у першую чаргу. Вось гэта Джим Брукс быў бы ідэальны, канешне, таму што ён танны дастаткова. Ёсць неблагі кампазітар. Вось 7.2 Лаяла Фостер. Так. Яна прям добра. Гэта прям добры кампазітар у нас будзе. А не, пачакайце, это акцёры. Пачакайце, дзе мае кампазітары? Ухтаненька. Вось яны вольныя. Гэта адмовіўся з намі працаваць. Ёсць 7.3 за 11900. Ну, гэта неблагі варыянт. Я найму яго. Ось, Джек Хейс. Няхай будзе у меня кампазітар яшчэ дадатковым. Зноў жа, упіраецца крыху зараз вось гэтыя фільмы. Я просто наймаю, але я нешта не разлічу. О, Дранік Маклауд акупіўся. І яшчэ пайшоў у 800 000 зарабіў наверх. Я магу ў выніку яшчэ адзін Дранік Маклауд зняць. У ідэале, каб ён акупіўся 2 разы. Ну, тыпу, ведаеце, ёсць карацей такая штука. Ну, у Голлівудзе часта лічыцца такая простая матэматыка, і ўвогуле шмат дзе ў бізнесе ўвогуле лічыцца, што, напрыклад, вы выдаткавалі на штосьці, ну, скажем так, $1000, так, на тое, каб зрабіць. Вось прям усё, што зрабіць. Вы павінны адбіць гэтую $1000, потым вы павінны зарабіць наверх яшчэ $2000. То бок гэтыя $1000 павінна прынесці наверх, ну, альбо у агулам, калі лічыць чысты прыбытак без выдаткаў, $3000. Таму што логіка такая, што калі менш, то гэта значыць, што вы не можаце зняць яшчэ адзін такі фільм.
Ну то бок, ну фільм не важно, што вы там рабілі, то бок вы штосьці зрабілі за $1000, і калі гэта праца такая штучная, тыпу доўга патрабуе часу, то атрымліваецца, калі яна не прыносіць прыбытак, і вы не можете пры наступнай ітерацыі ўжо зрабіць 2 такіх фільма, то гэта вы ідзеце ў мінус, вы запавольваецеся, вы занадта павольныя і вы не можете развівацца дынамічна. Вось, калі яно 2 разы, то атрымліваецца, вы можете вы гэты поспех усё роўна не паўторыце. Вось, ну хутчэй за ўсё. Ну тыпу, ну як не поспех, калі вы ніжэй ідзеце, то вам патрэбна такіх зняць 2, а яны могуць не заляцець 2 разы так. Ну тыпу, адзін за адным калі рабіць, то вы просто не зробіце такое. Вам патрэбна грошы на 2 такіх жа. Вось, і каб вы маглі, адзін мог праваліцца, а другі мог ну атрымаць результат. У выніку, калі вы бачыце там фільм тыпу, ну напрыклад, за $1 мільён, і ён прынёс студыі там мільён, ну тыпу акупіўся і прынёс у пракаце там 2 мільёны ўсяго, гэта мала, тыпу ім недастаткова, ну як бы не тое, каб недастаткова, але гэта не на ўзроўні бізнеса, скажем так. Таму вось гэты Маклауд зараз у нас, альбо што у нас, як там называецца, Дранік Маклауд, так, ён зараз акупіў сябе, ён прынёс нам свой кошт ужо, на яго выдаткі былі, агульныя траты 835, так, прыбытак 1 220 000, то бок ён ужо купіў сябе і яшчэ палову трохі. Я нават, можа, кінотэатраў недастаткова абраў. Так, Міхась Бэй нешта не дацягнуў, не знайшоў так. Ну давайте яшчэ раз. Няхай Міхась далей шукае тыге. Вітаю, Паладзін, вітаночкі. Давайте, можа, ну Дранік Маклауд неблага прадаецца. Я хутчэй ўсё паўтару яго пракат, але там уже даўціскаць. Я думаю, што я сваю грошы ўжо за яго зарабіў. Вось, напаўняльнасць залей, дарэчы, месца першае ў пракаце заняло. Не галеры сабе. Вельмі ўдала, можа, момант абраў. Ён... Эфектыўнасць рэкламы падае ўжо, аренда ідзе, давайте паўтарыць, але мне падаецца, мы, ну там ужо да прыбытак, скажем так, дадаткова ўжо падціскаем. Вось он з рэкламу яшчэ цудоўна, вось он крыху там сабе адаб'е, але пакрысе толькі. Сіквел Драніка якога з усіх гэтых дранікаў? Вось, і дарэчы, хутка выйдзе сіцылійскі тыгр, але там ён як лухта зняты. Ну, тыпу, рэальна слабенькі. Мне просто патрэбна яго просто выпусціць. Выпусціце фільм з тэгам «Карумпаваны чыноўнік» праз 2 гады. Блін, я нешта прадзяваў гэты момант. Вось он. Дон Альберта Конці, старэйшы мафіёзнага клана. Унукі за ўвесь час ні разу не адвялі вачэй ад экрана. Цяпер і паміраць можна. Завершылі квест для яго. Усё. Мы атрымалі яго... Пагадзенне, а што ён? Вось он, водгукі пайшлі. Водгукі хутчэй ўсё такія сабе будуць. Пасля прагляду гэтага, скажем так, фільма ясна адно: кінамастацтва памірае, фактычна не паспеўшы нарадзіцца. Гледачоў завабліваюць у кінатэатры ўсім, чым можна. Тупым гумарам, пошлым сюжэтам, вульгарнасцю. Аўтары дэградуюць разам са сваімі гледачамі, ператвараючы амерыканцаў у быдла, што жарэ, крычыць і спарваецца. Ось такая ось цудоўная штука. Гэта не з гэтым звязана. Справа ў тым, што кінотэатры забіраюць сабе амаль што палову касы, а значыць, каб выйсці ў нуль, патрэбна зарабіць 2 бюджэта. Ну, каб яшчэ зарабіць, так трэба яшчэ болей. Гэта, ну, я просто скажу, я сказаў агулам пра бізнес, у кіно ёсць такая штука з кінотэатрамі, але я скажу, ну, калі з бізнесменамі там трошки тусіў, так, амаль усе, ну, тыпу, сутнасць думак гэтых людзей у тым, што табе патрэбна зарабіць у 2 разы больш. Асабліва, калі ты працуеш над такімі штукамі, якія могуць узляцець, могуць не ўзляцець. То бок яны ждаюць прыбытак, каб было X2. Інакш гэта не дастойна нават інвестыцый. То бок, ну, калі чалавек укладае свае грошы, і ён не чакае, што ён не толькі адаб'е іх, а яшчэ і зможа укласці, тыпу, я уклаў $1, я жадаю, каб потым заўтра я мог укласці $2. Вось такая логіка. Вось. Кінотэатры асобная трошки, з кіно трошки свая штука, але, ну, ось то, што 50 забіраюць. Гэта нават не акупаецца, так, гэта праўда, але кінотэатры не паўсюль так забіраюць. Па-першае, ну, я разумею, што на амерыканскім кінотэатры, у прынцыпе, усе арыентуюцца, але я пра логіку такого, што так любы бізнес увогуле ёсць. Ну, тыпу, просто таму што. Тыпу, плюс я разумею яшчэ, што можа быць там логіка з падаткамі, альбо, ну, гэта людзі просто нават не размаўляюць аб тым, каб гэта не было X2. Вось, нават калі гэта не з кіно звязана. А мафіёзі не пакрыўдзіцца, не пакрыўдзіўся. Ну, нармальна, яму спадабалася.
Шчыра кажучы, было не надта не цікава. Гэта не кінамастацтва, а мастацкая самадзейнасць. Тут няма нічога, дзеля чаго мы ходзім у кіно. Добра. Ну, такое сабе, карацей, кіно. Кінчык атрымаўся, мафіёзны. Там ж некаторыя ў свае ліміты ўпёрліся. А Кіяну Рыўс усё яшчэ не вылецеў у мяне са студыі нейкім цудам. Але яму хутка трэба развітацца з ім ужо. Мне зараз, у прынцыпе, я арыентуюся на тое, што ніжэй за 7 я нікога не наймаю. Ну, тыпу, 7... Ну, калі выбару няма толькі. Вось, а так моя арыентыр мой 7. Каб я рэальна адбіваў сваю студыю, а то студыя не зарабляе крыху. Я там у мінусы трошкі нармальна так шоу. Так, гэта адправілася. Мне адзінае засмучвае зараз тое, што у цябе нейкі там прадюсер, ён усё яшчэ падчас пракату вельмі актыўна заняты. Ну, я разумею, што гэта якраз-такі самы момант, калі ён грошы зарабляе. Але трохі нейкая лухта атрымліваецца. Таму што я вось зараз гэта плоскае дно, а гляджу аператара, і вось гэты аператар... А, ён на Дранікапатры заняты. А павільён у мяне ёсць вольна. Ну, карацей, аператара ў мяне няма. А, я ўпёрся ў аператараў? Ну так, у мяне 4,6, 6,0. Можа быць, я магу наняць сабе якога на адзін фільм? База працаўнікоў. Аператары. Вольныя. Просто калі будзе супертанны, то я бы ўзяў на гэта самае. Так, 8... Так, гэта па ўзроўню рэальна, гэта прям самая... Вось гэты чэл, 6,7. Ну, блин, гэта не сильно, не моцна адрозніваецца. А у цябе прадюсер на некалькі фільмаў працуе. Па-мойму, досвід пакуль не атрымаў такую тэхналогію у прадюсераў. Альбо ўжо ёсць, але зараз я ўпіраюся ў аператара канкрэтна. Гэты у нас 6,7, так? А той, які ў студыі працуе. Ну, гэты 8, які занятыя. Гэта на 6. Ну, розніца як бы не такая вялікая. Я не вельмі палепшу нейкую якасць. Аператоры. Просто ёсць, тыпу, конечно, все занятыя. Вось ёсць 8. Можа на один фільм рэальна 8 ўзяць. Мне патрэбны крутыя. Давайте на фільм. Прапаноўваю яму яшчэ страховку медыцынскую. Яму яна занадта. Давайте приберем мне. Там только полову зможет скористать. Вось, просто медицинская страховка. Ну, вось так, неяк. Ён даволі дарагі, але я зараз паспрабую выцягнуць з гэтага фільма з крутым сцэнаром максімум. Просто мне прям патрэбны. Так, ты, аператор на один фільм. Павільён вось гэтай другой якасці, так? Ён па выглядзе больш крутыя, так, другого ўзроўню. Ты у нас майстар... Блин, ён на натуры майстар, конечно, здымаць, але... На натуры я вышэй за одну зорку ўсё равно не падымуся. У мяне не хапае паляпшэнняў для гэтых самых... Для пошука на натуры крутых. Так, усё будзе ў павільёне. Далей фарматы тэхналогія здымкі, якія ў мяне тут. HES Pro Extra, по-моему, так, больш круты. Вось ён больш якасна. Тэхналогія гуку ў мяне пакуль адсутніча, больш крутая. Сярэдняя якасць рэквізіту, добрая масоўка, здымачная група палепшаная. І вось зараз з прадюсерамі. Ну і вось у выніку пакуль квіткі не гэта самае, не адправяцца, каб здак карацей. У мяне няма прадюсера. Не могу пачаць продакшн. Мне патрэбна, каб з кінотеатра сышоў Дранік Маклауд. І то, можа быць, варта дачакацца кагосьці больш крутога, калі я жадаю вельмі. Так, паляпшэнне тэхналогіі зараз адбудзецца яшчэ. Оп. Паглядзеў я канкурэнтаў, усё ў іх пагана. У барах ванітамі смородзіць, гэта, дарэчы, бутлегер у нас. У барах ванітамі смородзіць і розныя задрыпы качкуюцца. Прыстойны амерыканец у такія месцы не пойдзе. Трэба вылучыцца на іх фоне, разумееш? Хачу, каб людзі думалі, што ў маіх піцейных дамах бавяць час славутыя людзі, напрыклад, галівудскія акторы. Ну што, паможаш з гэтым? Попросі каго-небудзь са сваіх завесці ў адзін з маіх бараў і выпіць пару кілішкаў. З мяне куш, партнёр.
Блін. Трымай свой найлепшы віскі на пагатове. У бліжэйшыя 3 месяцы актор або актрыса наведае адзін з тваіх бараў. Блін, гэта, думаю, дрэнна скончыцца. Ахвочых выпіць у Голлівудзе хоць баўляй. Бліжэйшыя 3 месяцы актор разам з актрысай наведаюць адзін з тваіх бараў. Ну, карацей, кагосьці... Ну, давайте... Ну, зараз жа сухі закон. Вось гэта ўсё справа. Гэта нелегальна. Ну, типу, наведваць бары нелегальна. Давайте одного кого-нибудь отправим, мелкого. Вось паляпшэнне тэхналогіі Hespro ёсць. Далей, што у нас? Гэта у нас стары Hespro палепшыўся. Я просто не мог яго ўжо... Так, это тэхналогія больш не абслугоўваецца. Вось гэты Hespro Extra у нас ужо лепей ёсць. Я магу вось так зрабіць. Блин, термин поляпшения просто жесть. Относительно с полицией подается нормальная, плюс-минус. Зняў фільм, так. Праца халера не дала спачатку стрымулі паглядзець туды квачель. Ну, клятая праца. Вітаюць па этой танчке. Наведаць бары нелегальная, а які быў лютасці. Ну, сухі законы яшчэ. Вось гэты час. Давайте... Колькі один день дадае? Блин, он там 120 дзён дадае. Ай, блин. Просто я хотел бы полепшить. Сенс мне полепшать один раз. И якость бы поднять. Давайте хрен з ім, типу. Яна просто все равно по 120 дае. Калі я приберу усё, типу, одну толькі. Почекайте. Сам факт, что я додаю одну, и он додає 300, потом наверх 240. Потым... зноў 240, так? Не, почекайте-ка, гэта колькі? 280 атрымліваецца. Не, почекайте-ка, не, 180. І тут яшчэ 102. То бок кожны наступны менш патрабуе. Грошы галоўнае. Просто якасць дае больш высокай якасці, больш грошы. Ну, типу, это правда. Эканамічнасць вырашае, ну просто якасць падвышае якасць кіно і на гэтым зараблю больш, так што я бы хутчэй якасць разганяў бы. Практычнасць яна не памятаю на што ўплывае. Практычныя тэхналогіі паскараюць здымкі і раней выходзяць са строю, радзей не раней. Эканамічныя тэхналогіі каштуюць танней пры іншых аднолькавых характарыстыках. Можна, калі ахвяраваць, то эканамічнасцю насамрэч. Якасць уплываюць на фільм. А фільм можа прынесці ў выніку типу уся карыстанне гэта карыстанне за дзень 2000, так? Калі ў мяне здымкі 100 дзён, то атрымаецца 200 000 я згублю на карыстанне гэтай тэхналогіі. Але якасць можа раптоўна адыграць мне типу дадатковыя паўпункты ў фільма, могуць выйграць мне $500 000. Ну, для высокай якасці патрэбна выкшталцоўныя акторы. А у мяне ёсць. Я цэлюся зараз у типу бюджэтнае кіно, ну высокабюджэтнае. Давайте ўсё карацей. Похрен на тое, што 120 дзён яшчэ дадатковых. 840 дзён ён доўга будзе рабіць. У нас можа новая тэхналогія з'явіцца за гэты час, але хрен з ім. Так, тэмы і падзеі. Каляда як каталізатар. Новы тех адкрыты. На свята самой сваёй блізасці ўзмацняе драматызм усяго, што адбываецца. Канфлікты абастраюцца, эмоцыі выбухаюць, надыходзячы канец года прымушае задумацца аб жыцці, а ўсягульная мітусня няўмольна штурхае падзеі наперад. Цудоўны тех пад Новы год штосьці зняць. Але я ўжо працяўбаў момант. Так, у яго нізкая імавернасць досведу, ну, поспеху. Давайте-ка яму нейкі сцэнар, яшчэ адзін сцэнар на выкід падрыхтуем нашаму гэтаму чалу. Так, то у нас, па-першае, не заняты ён зараз, так? Ён трылеры робіць. Давайте-ка, штосьці, які-небудзь трылер у нас ёсць? Няма трылера, рыхтуем канструктор. Сцэнар на выкід. Сцэнар на выкід. Ён же не забароніць мяне, правильно? Трылер і просто трылер. Сучасны амерыканскі горад, няхай будзе... будзе дэтэктыў. Мне падаецца, чакайце-ка.
Зараз выдалім синопсіс. Мне патрэбна крампаваны чыноўнік 2 гады, у мяне засталося 69 сутак. Я прадзяўбаў нейкі квест. Ну гэта сіцылійскі тыгр і драннік Маклауд я карцей прадзяўбаў. Я не зрабіў фільм, які мне запыталі. Сіквел сцэнару на выкид, ну тады пофіг, тады лупім як ёсць. Сцэнар на выкид робім яшчэ адзін. Сценар на выкид. Я паўтараць назву магу, наколькі я разумею, так што не праблема. Трылер, пацягнуць. Сучасны амерыканскі горад. Будзе ў нас дэтэктыў. Будзе ў нас забойца. Будзе ў нас... так. Дама ў бядзе, класіка. Што ў нас яшчэ... Так, перастрэлка, пошук забойцы, уцёкі з турмы, антаганіста забіваюць. Што ў нас? І яшчэ які-небудзь супернік, напрыклад. Вось такая хрень. Ты давай, калі ласка, працуй. Ну, чакаем, мы прыбытак трошки дранік Маклауд ужо ні халеры ў кінотэатрах не прыносіць, ніхто на яго не ходзіць. Вось, сіцылійскі тыгр, дарэчы, няблага ўсё яшчэ прадаецца, лепей, чым я лічыў. Аддзел пра прадакшану, а дэкарацыі высокай якасці ў нас вырасла якасць. Кайфы. Мастацкія майстэрні. Мастакі-дэкаратары змогуць ствараць дэкарацыі высокай якасці. Кайфы. Ты не рабіў сцэнар пра карупцыю, які атрымаўся не вельмі, мо адклаў забыў. Можа быць, адклаў забыў. Ну, такое бывае. Дэкарацыі высокай якасці ёсць. Касцюмы і рэквізіты высокай якасці. Вось гэта мы зробім. Наступна. Пачакайце, гэта патрабуе 500 дзён гэта. Досвед актораў рэжысёраў 500. Рэжысёры і аператары будуць атрымліваць досвед за ўдзел у прэпрадакшане. Цудоўна. Масоўка да 100 чалавек 500 дзён. Офіс по пошуку натуры 400 дзён. Ставить ли офіс? Альбо у дэкарацыі просто сканцэнтравацца. Альбо досвед. Просто досвед як бы ўплывае ў доўгую. Чым раней яго адкрыю, тым раней я пачну атрымліваць гэты павялічаны досвед. Але пошук натуры ўсё роўна спатрэбіцца. Там некаторыя сцэны просто, калі прям супер высокую якасць хадзіць, то некаторыя сцэны ты не можаш сцэну на вулічную сцэну добра зрабіць у ангары, карацей, вось у будынку. У павільёне, вось они павільёнамі называюцца. То бок у павільёне, па сутнасці, ёсць абмежаванне там на высокай якасці. То бок мне раней ці пазней офіс па пошуку натуры прыйдзецца рабіць. Але зараз здымкі на натуры даражэй абыходзяцца. Вось. І гэта праблема. Пошук месцаў для здымак па ўсім свеце. Ну гэта можа быць вельмі круто, канешне. Блин, может быть реально взять... не, я возьму досвед. Гэта дакладна укладванне ў тое, што мне выйграе потым. Дачакацца дранніка Маклауда, калі ён зайдзе з кінотэатраў. Сіцылійскі тыгр, дарэчы, не гэта самае. Не выходзіць нармальна яшчэ пакуль. Хацелася бы, каб больш. Просто тут, ведаеце, тыпу, выдаткі на фільм, яны ўлічваюць выдаткі на фільм, але не заробак працаўнікоў, якія вось прям тыпу працуюць. Вось, карацей, глядзіце. Стоп, чакайце-ка. Дранік Маклауд. Зборы, аренда 0, сеансы 1. Ну там 100% запаўняльнасць. Але... Блин, я штосьці неправильно зрабіў. Сеансы 385. Я там неяк наклаў іх крыва, так. Ён бы яшчэ, можа быць, і далей прадаваўся бы, але ён нешта запаўнялі 100%. Ну, тыпу, невялічка. Адзін сеанс заўсёды там на апошнія 2 тыдні яны прям вельмі добра ішлі. Гэта таму, што я свае кінотэатры заняў. Я ж пачаў сіцылійскага тыгра, так, яны перахлеснуліся адзін на адзін. Там трошки праблема была. Завяршаем пракат. Дранік Маклауд зарабіў свае грошы. Больше он не заробіць нормально там.
Зборы 2 мільёны 400, а прыбытак мой 1,5 мільёны. ДФК працягвай? У сэнсе што? Так, Білі Тейлор, продюсер. Мой контракт скончыўся, хоць я і не самага высокага меркавання в вашай студыі. Думаю, мы ўсё яшчэ маглі бы быць карыснымі адно аднаму. Продюсер. Мабыць. Ён дорага нам абыходзіцца, але гэта продюсер 7,4. Пакуль моя катэгорыя. Я да апошняй капейкі выцэжу. Так гэта ўжо выцэжана. І там перакрываецца студыі з іншымі. Мне патрэбна месца для свае кінотэатры вызваліць. Ён не будзе... свае кінтэатры заняты, я больш не зараблю нармальна. Вось, лепей там няхай будуць паказваць гэтага сіцылійскага тыгра, якія зараз актуальныя, а я хутка Клеапатра будзе яшчэ блізка. То бок да Клеапатры я буду цягнуць гэтага, а сіцылійскі тыгр будзе ісці ў кінтэатрах маіх да самага моманту, пакуль Клеапатру не пачнуць паказваць. Так, ты у нас продюсер, тып контракта, ён ганарлівы, каб зда. Так. Але ўсё ж такі 7,4. Мне патрэбны такія чэлы. Толькі дарагія. По-мойму, гэта прям дарагія. Мне паглядзець, канешне, што альтэрнатывы, якія яму ёсць. 125 тысяч ён абыдзецца. Гэта за ўвесь час альбо тыпу месяц, я не памятаю. Не, гэта ў год. 285 тысяч $, ён абыдзецца, калі я на 3 гады яго пратрымаю. Першыя 2 тыдні ў кінотэатр таксама прыбыткова. Так, але дарэчы, мне трэба ўжо першы тыдзень і чужыя кінотэатры. Просто ён ужо там адышоў гэты фільм. Ён не настолькі прям магутны. Ён слабенькі быў фільм. Я здзіўлены, што ён так добра прадаўся. Я думаў, я ў мінус пайду з ім. Так, давайте яму яшчэ прапанову, якую накінем. Выраўняем. Вось. Падарункі ў мяне скончыліся ўсе. Трэба падарункі, дарэчы, набываць. Утрымліваем яго задорага, альбо не. Я просто не сумнеюся, што ён таго варты, але ў мяне... Не, я пакіну, няхай. Пакуль планку да 8, скажем так, не падыму, пака няхай будзе ў мяне. Застаецца. Пракат завяршыўся. Ёсць, у нас вызваліўся. Зараз я просто спрабую хіт прямо зрабіць. І мне патрэбны апошні з дранікаў. Гэта постпрадакшн зараз. Сіцылійскі тыгр 7,4 зараз заняты чэл. І Ульрих Стывенс зараз на здымках прынцэсы Драніка Патры. Таму бессэнсоўна чакаць вось гэтага чэла Дьюзі Сандерса, так, Білі Тейлора. Так, давайте скінем, пачнем нанова, там што ўжо рэчы змяніліся. Так, вось гэта на адзін фільм мы яго наймалі. 8, павільён, вось гэты будзе. Раскідаю зноў. Бачыце, вось павільён, якасць вырасла павільёна. Інтэр'еры горада. Вось, і прыкалдас у тым, што некаторыя штукі альбо патрэбны вельмі дарагі павільён, альбо вось вуліцы горада мне будзе прасцей, калі ў мяне на натуры будзе пошук натуры файная. Але зараз павільёны такія якасныя, што лепей проста ў павільёне ўсё ганяць. Вось, бальніца, гасцініца, вакзал, кінотэатр, вось гэта ўсё. Новых няма на рынку. Не правяраў, але пакуль неабходнасці няма. Лепей бы, канешне, правяраць, але просто што, як бы, мне патрэбны улік усяго, што ў мяне адбываецца кожны момант. Так, працягваем, мы трошкі нават палепшым якасць, просто за тое, што я абраў. Гэта мне будзе больш якасны. І, крацей, вось гэта экстра ўжо ва ўсім лепей. Мне бессэнсоўна браць штосьці ніжэй. Гэта у нас усё тое ж самае. Касцюмы, рэквізіты ёсць. Продюсера, вось гэта у нас будзе рэжысёр 8,2. Можна, конечно, дачакацца 9... Не, там прынцэса Драніка Патра. Не, давайте вось гэта. Гутман. Амбіцыйная жанчына. Вось, Вінні Кірстенсен. Патрыархальная фігура. Нам патрэбна нейкі, сняма, можа быць, наняць на один фильм. У нас есть Вернон Кляйн. Чел. А вот ему пришпил, что іншы раз не зразумел, чему фильм выстрелівае. Так, есть такое. Альбо ўзяць чела 7,3, але ён малады. Яму бы, ён... нейкага бы деда пашукаць. Давайте на один фильм пашукаем деда якога. Вельмі якаснага. У нас есть які-небудзь дед?
Не солідна. Нам патрэбна патрыархальная фігура нейкая. У нас няма такіх. Ну, просто вольных і рэальна няма. Ёсць 9,5 актор, але ён 30гадовы, гэта можна з такім жа поспехам майго ўзяць Верна Кляйна. Добра, няхай ён будзе. Гэта зоркі кіно, нормально, падыдзем. Дзе-то Максим ёсць на суседнім канале. Блін, яго трэба паклікаць. Усё нормально, 7 сцэнара просто цудоўны ў чэлу. А чаму ранейшы просто? Так, сцэнарыст, прадюсер, рэжысёры. Добра, усё. Узгадняем, колькі у нас атрымліваецца 410 цалкам. Так, працягласць 100 дзён будзе, прэпрадакшн 23 дні. Сумарна кошт дымак. А чаго так танна? Чаго я не ўлічваю? А, пачакайце-ка. Чаму ён 300? Чаму такі танны фільм? Ён жа якасці просто шалёнай. Ну, просто запланаваны сумарны кошт здымак 333. Я зараз фільмы рыхтую з коштам 700 тысяч. 700-800. Паглядзім яму галаву і налепім бараду. Ну, неблагі план. Чаму такі... Што я не ўлічваю? Я, можа, дзесь не датрыкнуў чагосьці, я спадзяюся. Падазронае, тыпу, ў 2 разы танней ён. У 2,5 разы танней. Просто калі гэты фільм, тыпу, узляціць на... Просто сцэнар столькі не каштуе. Не, сцэнар не можа 400 тысяч каштаваць ніяк, калі ўвесь. Альбо гэта, ну, сумарны кошт, масоўка, персанал, фарматы тэхналогіі здымкі, тэхналогія гуку. Постпрадакшн з ясі яшчэ 100... ну рэклама яшчэ 200 тысяч, хутчэй за ўсё з'есці. Постпрадакшн, так, постпрадакшн і гэты самы. Але я бы ўсё роўно чакаў тут 400-500 тады пабачыць. Таму што на рэкламу дзесьці 150-200 тысяч уйдзе. І постпрадакшн. Ну, в прынцыпе, тое на тое выйдзе плюс-мінус. Не настолькі вялікая розніца. Можа, ўсё ж такі адсутнасць сцэнара. Ну, тыпу, што сцэнары адразу гатовы. Таму не такая праблема. Так, сацыялісцкі тыгр там ідзе па крыху, постпрадакшн тут рыхтуецца, мы зараз рэкламу і друк фільмакопій пачнем. Апошні з дранікаў. Вось ён, выдаткаван на ўсё пакуль што 494, постпрадакшн 25 тысяч. Постпрадакшн лухта, типу, як вы разумееце, у кошце. 25 тысяч доляраў, гэта, можна сказаць, не кошт. Монтаж, а я зараз, по-моему, фільмадрук раблю у сябе, ну, самастойна, калі я, по-моему, уже пабудаваў студыю друкавання, по-моему. І друкую я сам сабе. Апошні з дранікаў лухта фільм, карацей, ён там неблагі сцэнар, але запораты вельмі акторамі шалёнымі. Так, што у нас ёсць? На 13 лютага, блин, вось гэты... Незручна. Трошки зламана вось гэты... Як яно? Цілка? Блин, а тут на дзень нейкія не выдаткаваць. Просто глядзіце, давайте друк фільмакопій. Не, у мяне няма яшчэ. За 6 тыдняў друк фільмакопій. 8. Новый год я уже продзяўбаў даўно. Рэкламу мы потым выставім, так? А ці варта отыркнуць усё ж такі на гэта самае? Давайте, ён там нейкі люты просто. Гэта фільм пра што у нас? У нас прыгоды, гістарычны і экшен. Ну, не ведаю, на Дзень Святого Валянціна такое, але выбар у мяне невялікі. Ну, я яго буду круціць. Мне ўсё роўна мелодрам просто няма. Нашыя будуць круціць усё просто, і я зраблю яшчэ так, колькі нам крэслаў 5000, вось гэта зробім яшчэ вось так. Давайте вось так, ты просто на 100 тысяч 10, і вось так яшчэ зробім яшчэ 5000 сеансаў, 10 на палову гэтага, 3000 вось так. Такіх жа жанраў, няма. Вось у тым жа тут ёсць, ну, каўбой, я не бачу, канкурэнты пакуль нічога не напланавалі на той жа перыяд. Тут драмы, людзі рыхтуюць перад Валянціна і ўсё. Мой літаральна на Дзень Святога будзе і вось туды. Друк фільмакопій паспее, калі там нейкая трагедыя здарыцца, то ў мяне будзе яшчэ 2 дадатковых тыдні і рэклама можна запускаць ужо прямо зараз. Мне падаецца нормально. Адзінае, што тэматыка не вельмі трапная.
Вось, зараз реклама. Вось так зробім яе і перасунем трошки. Вось так. Каб сотенка реклама была эфектыўная літаральна самы яго выхад. І калі мы будзем потым круціць, то вось оно яшчэ крыху потым, калі будзе дадатковы месяц, таму што я разлічваю, што я буду фільм круціць як мінімум 1,5 месяца. Так, дадаць рекламу. У мяне дзесьці была штука, якая... аўдыторыю ўжо я ведаю. Аўдыторыя, якой фільм спадабаецца больш за ўсё, юнакі. Аўдыторыя, якой фільм спадабаецца менш за ўсё, жанчыны, так? А мне дзесьці яшчэ была... я яшчэ не адкрыў паляпшэнне, якое падказвае, што дае кожная радыёстанцыя, так? Ну, у сэнсе, сродак рэкламы. Так, дзесьці у мяне было... Выдавецтва выпускае самыя тыражныя газеты Амерыкі, якія даўно сталі сінонімам, так, прэса... Молодая американка хоть раз карыстала... Это кто? Жанчыны. Жанчыны дорослые, так. А где тут молодые были? Пускай рассказывают про театр, кино, литературу, аудитория подается невеликая, але дзякуючы глубокой экспертизе. Так. Это не то. Забаранілі ў амерыканскіх школах з-за занадта глыбокага дэкальтэ навокал, але праз гэта наклады толькі выраслі. Цяпер гэта адно з самых галоўных выдавецтваў масавага моладзевага глянцу. Мы адкрываем гэтую сабе штуку Spark і туды ў моладзь, карацей. Маладыя юнакі. Гэта не фільм пра жанчыну, гэта апошні з дранікаў, дзе каня спрабавалі спаліць. Гэта пра каўбояў, карацей, гісторыя будзе. Я туды зараз спрабую трапіць у маладых юнакоў. Я насамрэч, можа быць, не вельмі моцна рэкламу яму дам. Юнакі гэта мы ж... Не-не-не, дык гэта зусім маладыя, гэта тінейджеры. Ну, тыпу, у сэнсе, зусім дзеці, школьнікі. Школьнікі комік... Выдавец звышпапулярных сярод школьнікаў коміксу пра сям'ю адважных хамякоў. Спрабую прыцягнуць старэйшую аўдыторыю часопісам пра моду і здароўе, але пакуль што не вельмі паспяхова. Ну, давай вось так, тыпу, зробім. Вось гэта для разумных цікавых мужчын з скрынкай тэатр, кіно, паляванне, аўтамабілі, спектр, так, это лухта. Карацей, ну, можа быць, маеш рацыю. Карацей, Spark і мыш. Карацей, будзе. Вось так. Это наша аўдыторыя на гэты фільм будзе. Пацвердзіць. Вітаю, Лекса. Вітанчкі, вітанчкі. Так. Добра, сіцылійскі тыгр вельмі добра прадаўся на... Ну, не, ён запаўняльнасць раптоўна падае, 25%. Паўтарыць мы паўторым пракат. Але я здзіўлены, што ён так добра прынёс. Я разлічваў, што гэта будзе фільм, які я буду проста зраблю, каб мафіозі задобрыць. Вось, але ён нават грошы прыносіць. Давайце паўторым яшчэ пракат. Прынцэса Драніка Патра скончыла свае здымкі. Вось на здымкі выйшла 419 000. Яна улятае нешта па якасці ўсё далей. Трэба, каб у нас быў трылер на Хэллоуін. А мы ўжо не паспеем яго зняць. Не, пачакай-ка. А ў мяне ў прагрэсе ніякага няма. Проста мне калі здымаць яго пачынаю, то прям зараз. Ну, прям зараз, каб пайшоў прадакшн. А ў мяне не пойдзе зараз. Зараз, ну, трэба рыхтаваць яго. Што цікава, я не магу, тыпу, зняць фільм і адкласці яго, тыпу, ніхто на ім не працуе, проста ён, вось, тыпу, гатовы для выпуску, там, у бліжэйшы, ну, тыпу, каб чакаць даты. Не, паспець-то паспеем, просто што ў мяне няма сцэнара нічога такого. Так, мастацкая прывабнасць. Ну, тут лухта нейкая. Таксама нейкія праблемы былі у Драніка Патры. Монтажоры. Монтажоры, давайте МБР будзе у нас. Кампазітары ў мяне ёсць вольныя, і зараз бліжэйшы фільм не вельмі чакаюць, таму вось самых лепшых просто. Праявка плёнкі дома будзе. Запіс гуку таксама, запіс музыкі адзіна будзе ў іншым месцы рабіцца. Ось, няхай яна там 58 дзён яшчэ ёй.
Цудоўна. Давайте у прадакшн яшчэ рыхтаваць які-небудзь фільм. У нас няма гатовых сцэнароў, дарэчы. Прям няма. Сага караля драніктуры яшчэ 50 дзён будзе рабіцца толькі. Я нешта зацягнуў, мне патрэбны новыя сцэнарыі. Мне ёсць вольныя, мне няма вольных. Окей, я вельмі сканцэнтраваўся просто на тегах. Теги патрэбны прям новенькія. Эмачка, моя улюбёная працоўніца, на ёй уся студыя трымаецца. Я кажу, мне толькі пашчасціла, што у мяне знайшлася яшчэ монтажёрка, якая лепей нават за Эму. Знакамітыя госці для бара. Якога актора можна адправіць? Давайте нізка, вось, Барташ Кракавяк. У нас ён, гэта, калі ж нешта з ім здарыцца, не праблема. Можа, прапанову яму. Мне няма неяк на яго ўплыву. 70 000 доляраў яму, няхай ідзе. Трэба было, мне алкаголікаў просто на студыі мала. Так бы ў гэты бар было бы прасцей яго адправіць, я так думаю. Знакамітыя госці, ну такі там прям. Мужики аж ну попадали, побачивши у бара сапраўдную зорку. Неўзабаве про тое, што у мае бары заходзяць голівудскія зоркі, кожна сабака гаворыць будзе. Добра. І калі нешта з Барташам Кракавякам здарыцца, карацей, не вельмі шкада. Итоги финансового года. Сумма податка 103 000. Процентная ставка корпоративного податка 11%. Суммарный прибыток 8 миллионов 500. Суммарный выдаток 7 миллионов 600. Прибыток 900 000. Я на самом деле не только шмат зарабляю. А я хотя бы в минус иду. О, в минус, в плюс у сенсе. Штомесячные расходы студии 296 000. Цудоўна. Мне падаецца, я ледзь-ледзь трымаюся. Фінансы студыі па выніках года. Я па выніках года зарабіў сабе амаль 1 000 000. Так што я трошкі ў плюс нават сышоў. А вось Evergreen Movies пакрыху губляе. Блин, у параўнанні з Gerstein Brothers, якія 50 мільёнаў трымаюць, гэта прям, я, конечно, мелкі. Як звычайна монтажёр выграбае за ўвесь прадакшн. Ну... Складанае жыццё. Аддзел тэхналогій, стварэнне тэхналогій. Вы можете знаходзіць уласныя тэхналогіі кіназдымкі. Цудоўна. Свая штука з'явілася. Дадатковыя час стварэння тэхналогій, дадатковыя даследчыя групы давайте. Вось гэта. Вы можете павялічваць колькасць даследчых груп непасрэдна падчас стварэння або паляпшэння тэхналогіі. 1200 дзён, гэта 1500. Даследчая група нумар 2 2000 дзён. У мяне ўсё роўна толькі ёсць адна група даследчая. Давайте больш групы даследчых. Мне не хапае зараз іх. Адна гэта мала. Джет Фрейзер, кіраўнік аддзела тэхналогій. Цяпер мы можам знаходзіць уласныя тэхналогіі, але з першага гледзяча можа здацца, што гэта задорага і накладна, але калі трохі ім памазгаваць, перавагі відавочныя. Першае, мы можам стварыць тэхналогію, якая апярэджвае ўсё, што ёсць на рынку. Другое, мы не будзем ні ад каго залежаць. Нашы вынаходкі мы зможам падтрымліваць і абслугоўваць столькі, колькі захочам. Урэшце, тэхналогіі заўсёды можна прадаць канкурэнтам і крыху падзарабіць. Я згодна. Я бы хацеў гэта ўйсці, але пакуль гэта задорага. Мне патрэбна зараз даследчую групу зрабіць. Адну. То бок 1500 дзён і толькі потым. Так. Наколькі уляцелі мы? Не моцна. Прадакшн плоскага дна згубіў усяго пару пунктаў. Ну, типу 0,3, 0,4, там, 0,6. Не страшна. Вось. Гэта яшчэ ок. Выдаткава на 120 000. Мне падаецца, он звычайна па кошце выйдзе ў выніку. Усё роўна. Аператары, добра. Ну, тут слабая лакацыя, касцюмы і рэквізіт. То бок у мяне слабым для гэтага кіно былі якраз такі лакацыі, касцюмы і рэквізіт. То бок для таго, каб падтрымліваць высокую якасць кіно на гэтым этапе ўжо, мне патрэбны лепшыя касцюмы, рэквізіты і лакацыя. То бок яны цягнуць уніз увесь прадакшн. Так, ціхуна трэба дадаць на гэтую справу, каб прыглядаў за... Блин, я бы хацеў больш крутога, але мяне там выганяць са студыі з кааліцыі, калі я ціхуноў яшчэ найму. Так, адзін у дзень 12 гадзін. Няхай будзе павялічаную не будзем браць, няхай працуюць як працуюць. 92 дні будуць у павільёнах здымаць. У павільёне нумар 4. Паехалі. Палітыка студыі. Настала пора выбраць свой шлях. Вы перадолелі пачатковыя цяжкасці, дасягнулі першых поспехаў. Цяпер ужо нават самыя зацятыя скептыкі не сумнеюцца, вы ў гэтым бізнесе надоўга. А годзе плюхацца ў жабніку. Для навічкоў настала пора устаць на ногі, выбраць кірунак і ўпэўнена рухацца наперад.
А вось гэта будзе складана. Так, тут вы можете абраць палітыку студыі і даведацца ўсе падрабязнасці. Палітыка студыя. Кароль трэшу хацелася б, але гэта студыя не пра гэта. Гегемон, якія пра масавыя прям мегафільмы, карацей. Бутик гэта нейкая арт-выстава па сутнасці, а не кіно. І завод, я не ведаю гэтай палітыкі, вырабляйце дыхтоўныя, ладныя, прафесійна зробленыя прадукты, якія стабільна трапляюць у запыты сярэдняга абывацеля і прыносяць рэгулярны даход. А праз мерныя амбіцыі пакіньце візіянерам і гігантаманам. Канвейеры, вывучайце попыты і вырабляйце именно тыя прадукты, якія чакаюць ад вас спажыўцы. Эфектыўнасць рэкламнай кампаніі будзе расці значна хутчэй. Вы атрымаеце перавагу пры заключэнні 10гадовых кантрактаў. Падчас жорсткіх 7 дзён на тыдзень па 16 гадзін на дзень здымак фільмаў з камерцыйнай прывабнасцю ад 5 до 7. Настрой стаўлення да студыі здымачнай групы будзе павышацца. Камерцыйная прывабнасць ад 5 до 7. А што дае гегемон? Я, может быть, гегемона бы взял. Здымайце кіно для ўсіх і кожнага і рабіце гэта стыльна і за размахам. Навяжыце сваю волю сябрам і растапчыце сваю цяжкай пятой ворагаў. Імя вашай студыі можа стаць хадзячай назвай, калі толькі высокі палёт не абарвецца пад цяжаром фанабэрій і амбіцый. Акторы, якія супрацоўнічаюць з вамі, атрымаюць укаранелыя тыгі ролі ў фільмах, што занялі першае месца па касавых зборах за год. Калі вытворчы бюджэт фільма перавысіць $1 мільён, колькасць гледачоў у першы тыдзень пракату павялічыцца на 25%. Наведвальнасць фільмаў з камерцыйнай ацэнкай 9 і вышэйшай будзе падаць на 25% марудней, то бок типу прям крутыя фільмы, там блокбастеры, карацей, здымаць. Вось, бутик. Раскрыйце сапраўдную сутнасць кінамастацтва, эксперыментуйце з формай і змесцівам, знайдзіце водгуку разборлівых гледачоў і не параспуджайце ўсіх астатніх. Акторы, якія супрацоўнічаюць з вамі, атрымаюць укаранелыя такія ролі за ўдзел у фільмах, якія выйгралі Полакс у номінацыі на найлепшы фільм. Вы будете бачыць столь развіцця ўсіх актораў, рэжысёраў, прадюсераў і аператараў і сцэнарыстаў. Вось гэта крутая штука, конечно. Наведвальнасць фільмаў з мастацкай ацэнкай 9 і вышэйшай будзе падаць на 25% марудня. Мне падабаецца бутик. Кінашкола, паскорце развіццё актораў, прадюсераў, аператараў і сцэнарыстаў. Добра, і кароль трэшу. Эфектыўнасць рэкламнай кампаніі трэш-фільмаў зніжаецца павольней. Пры працы над трэш-фільмамі ўсе творчыя працэсы ўнутры студыі будуць ісці ўдвая хутчэй. Трэш-кацёл, стварайце вар'яцкія тэгі, каб здымаць адборны трэш на вышэйшай пробы. Я бы хацеў кароля трэшу, але як другое праходжанне. Ну, тыпу, я нормально не так і не пагуляў гульню. Я разумею пажаданне вар'яцтва, я жадаю, але давайте я навучуся рабіць крутыя. Каб навучыцца рабіць ачмурэнны трэш, трэба спачатку навучыцца рабіць крутое мастацтва, разумееце? Трэшак просто для трэшаку гэта не круто. Давайте, карацей, альбо гегемон, альбо бутик. Вар'яцкія тэгі гэта мастацтва, але спачатку я завод абіраў. Я бы абраў, я жадаю альбо бутик, альбо гегемон. Гегемон гэта пра колькасць гледачоў. Вось, тыпу, супербюджэтная, высокабюджэтная. Давайте, карацей, гэта самае гегемона можа быць. Прям супердарагія фільмы. Бутик смачна. Ну, типу, мне падабаюцца і то, і другое. Мне падабаюцца гегемоны. Мне ўсе 4 падабаюцца. Ну, типу, яны ўсе добрыя, кайфовыя. Але кароль трэшу я пакідаю на другі раз, типу, на другую студыю. Добра? Типу, калі я дакладна ведаю, што я ўжо гэтую гульню даволі добра ведаю, каб спакойна рабіць толькі пра трэшак. Ведаць ужо, як працуе нейкія штукі. Таму што я жадаю, по типу, на вар'яцтва некае. Давайте, можа, бутик. Альбо гегемон. Не, гегемон, давайте гегемон. Акторы, якія супрацоўнічаюць з вамі, атрымаюць укаранелыя тэгі ў фільмах, што занялі першае месца па касавых зборах за год. То бок гэта пра грошы. Гегемон пра грошы. Давайте яго, палітыку. Так, здымаце кіно для ўсіх. Так, добра. Першае, 0 з 8. Узнагарода. Працаўнікі з камерцыйнымі статусамі будуць ахвотней супрацоўнічаць з вами. Атрымаеце мінімум 8 актораў з прафесіяналізмам 5 або вышэйшым на кантрактах ад 3 гадоў. Ага. Вось гэта першае. У мяне няма, пакуль значана 0. Потым, калі гэта зроблена, займіце 3 верхнія месцы ў рэйтынгу самых касавых фільмаў па выніках года.
Просто я думаю, што на гегемоне трэба ідэальна праходзіць, здаецца. Ну не выглядае. Тыпу, просто гэта затратныя фільмы, якія прыносяць яшчэ больш грошай. Тыпу, ну вось такое, тыпу, сноўболіць сябе праз грошы, па сутнасці. Пра камерцыйную якасць. Камерцыйнасць канкрэтна. Камерцыйнасць важней за, тыпу, штосьці яшчэ. Вось, утрымлівайце рэпутацыю на ўзроўні 2000 або вышэй бесперапынна на працягу каляндарнага года. Ну, рэпутацыі у меня столькі няма. Это, тыпу, крупную студыю, карацей, цэліцца. Вось гэта, мінімум 8 актораў з прафесіяналізмам 5 або вышэйшым на кантрактах ад 3 гадоў. Карацей, на кантракт доўгія падвышаць. Майстэрня вобразаў, будынак. Пабудаваць. Няхай будзе, абавязкова. Так, полетело. Нешта здарылася. Вінні Крыстенсен прыцягнуў на здымкі свайго кота. Той уцёк, таму Вінні Крыстенсен без канца рыдае не можа знасяродзіцца на ролі. Няхай усе шукаюць ейнага кота. Стаўлю да студыі палепшыцца ў яе, але здымкі спыняцца на 10 сутак. Іншыя варыянты. Так. Усё астатняе, нават калі бы я адкрыў іншыя опцыі, нават на гераін яе даў, гэта бы пагоршыла якасць фільма. Ну, карацей, няхай шукаюць кота. Тут без вариантов это самый лепший вариант. Штосьці яшчэ здарылася. Галоўная актрыса не есть мяса, але ў адной з ключавых сцэн ёй неабходна з'есці стейк з крывёю. Гэта важна для сюжэту фільма, або паказвае перамены ў характары гераіні. Вінні Крыстенсен адмаўляецца здымацца ў сцэне і настойлівае на тым, каб гэты эпізод выразалі. Перапісаць сцэну так, каб не было стейка з крывёй, мы не можам праўкі па ходу здымак зрабіць. А гэта, блин, у нас самый кінец. Блин. А чаму я не магу пабачыць яе настроі? Мне патрэбная інфармацыя аб ёй. Колькі ў яе? Яна добра наставіцца і настрой яе добрыя. Давайте настрой няхай падае. Якасць фільма мы губляць не можам. Каб трымаць добрых актораў, трэба будзе ціхуноў шмат мець, каб кампрамат быў, але прафсаюз будзе абмяржоўваць. Ну, паглядзім, я магу і зняць потым гэта па одну штуку. Бярем бутик, шукаем таных шукаем таных пачаткоўцаў акторак, паляпшаем іх і здымаем з імі фільмы пра забароненае каханне. Прабачце, але ў маім праходжанні такое кіно прыносіла шмат грошай. Ага, окей. Ну, типу, працуе шмат варыянтаў. Я жадаю паспрабаваць гегемона. Ну, мне цікава. Типу, Марвел умоўны зрабіць. Ну, што-небудзь такое, типу, ведаеце, масавае кіно, там Армагеддон нейкі зняць, вось такое. Типу, тое, што рэальна здаравенныя касавыя фільмы, якія каштуюць да халеры грошай. Так, тыгр, там 1% уже запаўняльнасць гэтых самых сеансаў. Аренда нічога мне не каштавала, але зборы ўжо па 4000, там просто смешна. Давайте завершать контракт. Это сирийский тыгр хопить. Отправляем в архив. Лепшее место Утопия 1. Цудоўна. В архив пайшоў. У нас хутка будзе апошні з дранікаў. У нас сцэнара няма. Я нешта прадзяўбаўся. У мяне няма літаральна. У мяне 2 сцэнары на выкід рыхтуюцца і сага караля Драніктура, якая хутчэй за ўсё будзе такая сабе. Ось. Ну ладно, гэта бы наш наступны фільм, карацей. Ужо няблага было бы наступны сцэнар пісаць. Просто той, які прям спецыяльна на кінчык ужо пойдзе. Выбор прэтэндэнта на прэмію Полукс. Полукс 1933. Настаў час выбраць, якія фільмы вы вылучыце на атрыманне прэміі Полукс гэтым разам. На золотую статуэтку могуць прэтэндаваць кінакарціны, выпушчаныя ў пракат на працягу мінулага календарнага года. Так. Які у нас сам... О, якая жесть у нас. Вось, Дранік Маклауд, як не дзіўна, это наш самы лепшы, пацвердзіць яго. Дадаткова яго прасунуць мы не зможам. Кож дадатковага прасоўвання аднаго прэтэндэнта $50,000, гэта са студыі 5000 гатоўкай і 500 уплыва. Мы не можам. Так, пачакайце, скасаваць.
Што я у сэнсе найлепшы фільм? У сэнсе ні аднаго прэтэндэнта я не абраў. Вось ён. І што? Ну, пацвердзіць, вось он ёсць. Вы не выбралі ніводнага прэтэндэнта ў адной або некалькіх намінацыях. Прады? Так. А, блин, там можна было нешта пераключыць, можа. Блин, я лухту нейкую зрабіў. Ладно, і праігнаруйце. Карацей, я лухту нейкую зрабіў. У наступны раз. У некалькіх намінацыях я просто не зразумеў, куды мне тыркаць. Ну, типа, я так рэдка сюды дабіраўся. Я дабіраўся сюды один раз, по-моему, на... А, прэмію Полукс мяне, по-моему, там выгналі, альбо штосьці яшчэ, я на Полукс увогуле. Альбо я нічога не адпраўляў той раз. Ну, карацей, гэта было даўно, гэта было толькі на самым выхадзе гульні. Я зараз так далёка не забіраўся ў бягучай версіі. У мяне што, захаванне нават не актуальнае ўвогуле было. У Бірмінгеме, штат Алабама, у выніку пагрому у гета загінулі 4 чалавекі. Нагодай журналіста называюць выхад камедыі Энтані Душаніна. Душана. Беспарадкі пачаліся пасля таго, як біскуп метадысцкай царквы Бірмінгема Томас Базі напісаў адкрыты ліст супраць фільма, заклікаючы да расправы. Паводле сюжэта Энтані Душанны, белы прафесар лінгвістыкі Энтані пайшоў у заклад з калегам, што навучыць цемнаскурую дзяўчыну Душанну добрым манерам і правільным маўленню. У канцы ён улюбляецца ў сваю падапечную і цалуе яе ў вусны. Многіх гледачоў крайне абурыла гэтая сцэна. Некаторыя крытыкі назвалі фільм агіднай халтурай і пляўком у душы амерыканцаў. У лісце, які справакаваў беспарадкі, біскуп Томас Базі напісаў, што гэты фільм злачынства перад белым тварам Бога і заявіў, што калі не цемнаскурыя кранаюцца вуснамі белых, іх на дабе сцябаць бізуном. Пагромы пачаліся таксама ў некаторых гарадах Джорджыі і Місісіпі, але былі задушаны паліцыяй. Душаніна — гэта асобны жанр кіно. Это стыль жыцця. Вось он Полукс, і я нават і не блізка. Вось найлепшы фільм, і тут аператарская работа, я не выставіў нікога, я просто прадзяўбаўся. Месца намінанта пуста, бо не ўдалося знайсці кагосьці вартага. Найлепшая жаночая роля. Я бы мог выставіць, у мяне цудоўныя жаночыя ролі былі. Я не зразумею, там штосьці не націснуў там дзесьці неправільна і не тое пацвердзіў. Добра, наведаць цырымонію Полукс. Сёлета ніводны наш фільм не намеравалі на Полукс, але нас усё адно запрасілі на цырымонію. Правілы прыстойнасці прадпісваюць нам наведаць мерапрыемства, усміхацца, апладзіраваць пераможцам і сваёй эфектнай прысутнасцю напомніць, што з намі ўсё адно трэба лічыцца. Але можна плюнуць на свецкі этыкет, байкатаваць гэта безгустоўнае зборышча і даць разумець, што мы насамрэч думаем пра гэта няздар. Ну, нам уплыў патрэбны. Ідзем прысутнічаць. Дзе захаванне? Зараз 1 лютага у нас ёсць, так? Аўтазахаванне адбылося 15 студзеня. В прынцыпе, нармальна, тут недалеко. 15 дзён там не страшно. Толькі гэта да таго, як мы кота там шукалі, по-моему, яшчэ нешта такое. Но все равно не вельмі далёка. А, не, ужо пасля. Так, это у нас сицилийский тигр сыходзіць. Отправляется в архив. Поскору зараз. Сейчас. Так. Ось оно, подтвердить. Что я зразумеў не так? Вось это найлепшае кіно, так? А, вось тут кнопочку, якую я не заўважыў. Вось она далей. Найлепшая аператарская работа. Таксама яго жа. А найлепшая мужчынская роля. А что там у нас было? А я не могу поглядеть. Так, протагонист Джим Брукс. Там докладно, ён жа. Давайте, у нас способности ты выбор невялікі тады мог. Хутчэй за ўсё. Найлепшая жаночая роля. У нас няма жаночая. А, гэта не ў гэтым годзе выйшла, так? Я не могу жаночую ролю дадаць. Найлепшы рэжысёр. Так, дзе у нас тут? Рэжысёр 9.1. Крейг. Так, вось яго адправім. Сама. 9.1, камон. Найлепшы сцэнарый. Блин, я не упомню, дзе сцэнарый быў. Сцэнарыст 4.6 у яго такое сабе. Тут сцэнарыст таксама 4.6. Злоўскі, як у нас добры сцэнарыст.
Вінчэнца Дамброзія, ось сицилійський тигр. Давайте, лепший сценар. Не. Я не обрал. Ну так, на жаночу мне нема чого. Ось зараз нормально. Давайте поглядим, може штось хоч возьмем. Ну, где там результаты? Так, вось гэта бунт. Гэта Полюкс. Номинация на премию. О, мы номинацию здесь отрымали. Где мы там? Во, найлепшая мужчынская роля. Дранік Маклауд. Вось. Мы атрымалі. І ўсё, мы толькі прэтэндуем на гэтую самую лепшую мужчынскую ролю. Астатняе ніяк. Прысутнічаць. Умова выканана. Атрымайце мінімум 8 актораў з прафесіяналізмам 5 або вышэйшым на кантрактах ад 3 гадоў. Ужо выканана. Працаўнікі з камерцыйнымі статусамі будуць ахвотней працапрацоўнічаць з вами. Вось. Наступнае. Займіце 3 верхнія месцы ў рэйтынгу самых касавых фільмаў на па выніках года. Вось. Открываюць унікальныя падрядчыкі для постпрадакшану. Няблага, няблага. Мы адразу некалькі умоў выканваем. Я праваліў там квест один. Круговы прокурор. Мне датрымалі сваё слово, але я не расчараваўся, бо не чакаў ад вас многага. Ну, выбач. Я там не выканаў тыпу пра чыноўніка. Але я бы реально працябаў дзесьці просто сцэнарый і не заўважыў квесту. Так, Ульрих Стывенс. Мой контракт скончыўся, хоць я і не самага высокага меркавання аб вашай студыі. Думаю, мы ўсё яшчэ маглі бы працаваць, быць карыснымі адно аднаму. Гэта 7,0 і прадюсераў у мяне мала. Так што ён ідзе. Ён у нас застаецца. Так. Медыцынскую страхоўку яму дадзем. Накінем яшчэ наверх грошыкаў і нармальна, ў прынцыпе. Няхай будзе. На 3 гады. Апошні з дранікаў выпусціць. Мне патрэбна тэхналогія... Блін, не атрымалася нічога. Зелаўскек не знайшоў. Зелаўскек мне патрэбна, каб ты сцэнар пачаў пісаць. Нейкі. Таму што мне дакладна спатрэбіцца яшчэ новы пасля таго, які выйдзе. Так, кінчык. Зелаўскек. Давайте спачатку паглядзім. Мне бы хацелася наадварот тыпу бачыць... Так, Зелаўскек у нас майстар па экшанах. У нас будзе наступны сцэнар экшан. Можа мне пакуляць у жывёлу, пакуль не прыдумала, чаго мне далей ахвота. Ну, неблагі варыянт, неблагая гульня. Неблагая, файная, я вельмі раю. Я ўсім раю. Так, давайте-ка, нам патрэбны экшен. Самы хуткі дранік. Патэльні. Это вельмі экшоновы фільм будзе. Максімальна хутка знікае з патэльні. І ён, вядома, гістарычны. Ён гістарычны. True story, я б сказаў. І трошкі прыгоды. Так. Карыбскія астравы у нас новая тэрыторыя. На цывілізацыю 6 адпраўляецца 100. Таму на рэлізе ўжо стамілася. Ну, я разумею, я самого такога не раз было. Трыллер. Ну, мне ўжо шкада, у меня ўжо і так тут 3 тагі гэта і ёсць. Першае у нас ёсць у нас нешта шукальнік узнагароды, давайте. Так. У нас супраць яго будзе правадыр племені. Стрымнала 1000 атрымлівае, дзякую вялікі. На другім плане у нас дама ў бядзе, вядома, класіка. Даўняя загадка. Так. Пошук скарбаў. Чтоб такое яшчэ перастрэлка, гэта карыбскі, ну, вядома, перастрэлка. Фінал у нас пратаганіст знаходзіць скарб. Вось. І яшчэ адзін, альбо паставіць якога-небудзь персонажа. На халавіну яго будзем ставіць. Ты трылер хацеў. Так, дакладна, ты маеш рацыю. Давайте тады пераробім, так. Самы хуткі дранік з патэльні. Давайте тады трылер. І ўсё, экшен і триллер. Не, мы зробім тады, трэба назву мяняць.
У меня пытанне пра балы. Я кінула 100 балаў на стрым на латар, я перасунула іх, калі думала, што DMC5 вылеціць. Але я бачу, што ў спісе тых, хто закідваў. Гэта я ўжо казаў, але гэта мой касяк. Тыпу, яно... Глядзе, ну, карацей, тэхнічная праблема. У мяне набралося ўжо тэхнічных праблем, але я ўсё ніяк нічога не выправляю. Я у отпуске чамусьці з таго, што ў мяне не размеркавана, што я раблю кожны дзень і колькі часу, то бок у мяне няма раскладу. Я паспяваю менш, чым я паспяваю падчас, ну, тыпу, калі актыўна, ну, тыпу, працоўныя дні у выніку. Просто таму, што няма, ну, прадуманасці. Я літаральна гэтай багі просто не ўпраўляю. Вось. Трэба паўсюль, тыпу, трэба мелкія вось гэта штукі паліраваць, карацей. Мне зараз бота просто паліраваць патрэбна, таму што там хапае ўсяго. Адпачынак для адпачынку. Ну, вось неяк не атрымліваецца ў мяне. У мяне нейкі, я не ведаю, дзіўна. Тайм-менеджмент 0%. Літаральна. Ну, просто, тыпу, ведаеце, калі вы займаецесь тайм-менеджментам, то гэта адчуваецца як праца. Я не люблю тайм-менеджыць, так? Devil May Cry 5. Але на Devil May Cry 5 отправляется 1000. Але вось калі пачынаецца отпуск, я такі, ну ўсё, можна адпачываць. І я перастаю тайм-менеджыць. І ў выніку я не раблю штукі, якія бы зараз самы час было бы іх рабіць, але я іх ні халера не буду паспяваць. Дарэчы, наконт таго, што ні халера не паспяваецца, у панядзелак стрыма не будзе, нагадваю. У панядзелак ленивая срака. Ну, як бы гэта таксама хацелася б ленивая срака, просто хацелось бы гэтай ленивай срацы адпачыць. Ну вось. У панядзелак стрыма не будзе, але у аўторак будзе ўсё ж такі стрым, альбо можа варта яго адмяніць. Я вось зараз задумваюся. Але не, бессэнсоўна яго адмяняць ужо. Там усё роўно у меня польская будзе з раніцы у аўторак. Так, пам-пам-пам. Dante One Love. Dante ачмурэнейшы просто. Так, пам. Супернік, альбо яшчэ адзін тег дадаць. Распусны секс, я не ведаю. Я просто так дадам яго, таму што чым бы не. У нас ужо ён не такі свежы. Давайте штосьці. Гэтыя тегі, вось гэтая ўжо даўняя загадка і пошук скарбу ўжо трошкі забітая. Трэба нейкі нечаканыя. Неўзаемная любоў. Ну, такі нейкі романтычны. Помста за блізкіх. Не, у нас уже такі быў. Пошук забойцы. Давайте пошук забойцы. Не, як ён у экшен, у трилер трапляе. Не, давайте, пошук забойцы, нормально. Все. Несвежий распусны секс. Ну, трошки такія. Давайте будем спадзявацца, што нормально напіша. Зелаўскі у нас рабіў сцэнарый для папярэдняга году, але сцэнарыста у нас самае слабае месца, насамрэч. Так, апошні з дранікаў адпраўляецца ў нас. Наколькі ты уляцеў у мінус? Ананімны аўтар. Гэты фільм настолькі нікчэмны, што годна быць хіба што парушынкай на боце сапраўднага кінамастацтва. Гэта разумее кожны, хто хоць крыху разбіраецца ў кіно. Гэта маладое мастацтва, якое магло б дасягнуць нечуваных вышынь. На Lucky Tower Ultimate отправляется 1000, дякую. Это маладое мастацтва, якое магло б дасягнуць нечуваных вышынь, каб не аддавалі яго на откуп усякім тупіцам. Ну, бачце, якія ёсць. Ну, вось гэты досвед такі расце, так? Гэта просто жарт. Калі паглядзець, ну, тыпу, у лімітах, ну, памерах усяко, з іншага боку сцэнарыст лепей за ўсё парабчаецца. Fear and Hunger 6660 даваць балы грэх. Кайфово. Так, апошні з драннікаў. Усе такі свежыя. Вось, на апошняга з драннікаў сышло 860 000. І прынцэса Драніка Патра у нас гатовая, пойдзе ў постпрадакшн зараз. У сэнсе постпрадакшн скончыла і зараз на гэта самае. Яшчэ пагоршылася яна 3,8. Зусім не аб чым. Затое чамусьці гэта самае, як яна, прывабнасць мастацкая даволі высокая, прынцэса Драніка Патры. Так, давайте гэта скіпнем. Постера браць. Божукна, чаму там ваенная нейкая тэматыка? Я не памятаю, што я зрабіў. Які тэгі я там закідаў?
Перастрэлка, даўняя загадка, рабаванне банка, а пошук на нейкі лухту я карацей накідаў. Экшн гістарычны. Што я зрабіў? Там быў распусны секс, магчыма. Во, яна ваенная якраз вось тут гэтая. Усё цудоўна, яна ідэальна трапляе у час, я нават нашыя кінотэатры полностью запаўняем. Чужыя таксама, да. Нягледзячы на тое, што фільм лухта, я ўсё роўна буду так і ў чужыя яшчэ 3000, вось так. Нашыя будзе няхай і вось так пакрыху на зніжэнне. Друк фільма копіі. Вось так копіі, усё. Нормально. 230 000 розпіс сеансаў, і зараз яшчэ на рекламу садзе. Магчыма, не акупіцца гэты фільм. Я пераацэньваю сябе. Такая сабе ўдарэнька патра. Ну, такая... Я не ведаю, чаму я сабе... Што я там сабе думаў, калі я спрабаваў гэта сабраць па тегах. Рамонак пісаў водыкі для віпі. Будынак палітыкі не можна пабудаваць? Мне падаецца, пабудаваны, не? Давайте вось так, закінем. Реклама. Дарослыя мужчыны у нас на гэта. Вось. Гэта нельга было бы разблокаваць. Мозгавітыя чытачы. Добра. На прагляд анімэ адправляецца 1000. Окей. Як скасаваць? Няма такой опцыі. Адсутнічае. Ёсць адна опцыя, як штосьці можа знікнуць са спісу. Гэта чалавек перастае на яе накідваць. Ну, прагляд анімэ, я так разумею, на мой выбар, так? Я просто пачаў глядзець гэтых самых капелюшыкаў, гэтых, божух, на атэлье магічных капелюшэй, ачмурэнная штука. Мне вельмі спадабалася. Так, чат, дарэчы, мы ж сёння рулетку круцім, так? Сёння нічога не вылятае. Вылеты ў нас зараз будуць толькі ў чацвер. Вылятаюць толькі гульні, за якія не галасавалі больш за 14 дзён. У нас там зараз такіх даволі шмат. Так што не вылетае нічога да самага наступнага чацверга. Рулетка будзе 10 праз хвілінак 10. А яшчэ сёння я скончу 10 праз 1,5 гадзінкі. То бок можа нават менш, таму што мне патрэбны час, каб сабраць рэчы. Я на выходныя з'еду ва Вроцлаў. І у панядзелак толькі вярнусь, там астрыма не будзе. Ось з раніцы такая справа. Так што я 10, ну, тыпу, я не супер доўга буду. Ну, сёння не засіджваемся. Так, па-па-па-па-пам. Вядучы сярэдняга старэйшага, вось гэта нам падыдзе. Выпускаць часопісы, радыёперадачы, аўдыторыя падаецца невялікая, але дзякуючы глыбокай экспертызе захапленай, так, бла-бла-бла, ходзіць па руках, што павышае ахопу дзесяткі разоў, асабліва сярод недурной моладзі. Недурная моладзь, карацей. Ім застануцца каточкі, з жонкай застануцца, я адзін паеду. Так, выдавецтва выпускае Амерыкі, які даўно сталі сінонім слова прэса, іх чытаюць на аўтобусных прыпынках. Так, вось гэта можа быць. Вось гэта рэклама на билбордах. Ross & Ross Bros. Гэтая штука. Так, прыцягненне гледачоў гэтай групы прывядзе да павольнага падзення наведвальнасці. Давайте вось гэтую рэкламу возьмем. Чым праблема? Запускаеш стрым на смартфоне і гуляеш у Майнкрафт па памяці. А як гэта Майнкрафт па памяці? Гэта я тыпу і расказваю, як я гуляў калісьці ў Майнкрафт? Гэта так працуе? Не, тыпу лайвстрым, можа, які было бы і неблагая ідэя, але, блин, арганізоўваць гэта я... Не. Калі-небудзь, але... Не ў гэты раз дакладна. Это нейкі мем. Ага, окей, ладно. Я пропустил такое. Это не мем, это легенда. Я легенду пропустил. Просто легендарную речь. Ну-ка, зараз на паузу поставлю.
Божухна. Адзін мільён праглядаў, як чэл 1 гадзіну апісвае тое, як ён гуляў бы Майнкрафт, таму што вось ён рабіў бы такія-то рэчы. Гэта аўдыокніга Майнкрафта. Чувак гадзіну сядзіць у машыне і гуляе ў Майнкрафт. Ну. Добра, окей, ўсё. Я расказаў вам, вось я вам расказаў, у прынцыпе, відос. Вось як я вам зараз распавёў відос, толькі чэл так гуляе. То бок, уявіце сабе, я бы вам расказваў проста пра тое, як я гуляю штосьці. Просто. Не, тыпу, чаму бы не? Просто гэта настолькі канцэптуальна нейкая незвычайная рэч. Так. Нехта падкінуў касметычку Вінні Крыстэнсен цукерку, калі яна разгарнула абгортку, унутры аказалася гаўно. Зараз актрыса працуе псіхолог, і яна патрабуе знайсці шкодніка. Вінні Крыстэнсен у нас тыпу зорачка наша, таму мы яе шануем. І знайсці гэтага жартаўніка, ціхун ідзі шукай. Добрый дзень усім. Пытанне ў тым, як лепш палепшыць беларускую мову, больш падрабязна, на што лепш слухаць. Так. Зараз. Вітаю Крімсі, па-першае, так, па-другое, так, зараз полюкс давайте прыпынем, у меня тут з нагарода полюкс пачалася. Пытанне ў тым, як лепш палепшыць беларускую мову, сваю, тыпу, што лепш, слухаць ці пісаць? Залежыць ад узроўня, на мой, так, залежыць ад твайго ўзроўня, то бок, калі ты спрабуеш, я скажу, як я вучу. Вось, як я вучу, ну, мовы увогуле. Гэта, у першую чаргу, проста контент. Акрамя таго, што ты пісаць і чытаць вельмі дапамагае, таму што ты маеш магчымасць паўтарыць у выніку, ты паўтараеш, як бы ты чытаеш, ты пішаш, лепей чытаць, пісаць, каб сабе ў галаве укласці словы, так? Калі і на гэта наверх яшчэ па магчымасці слухаць, тыпу, ну, ідэальнага контента няма, то проста асяродзіць сябе мовай гэтай новай для сябе, і ты асяроджваеш сябе ў гэтым, ну, проста робіш гэта поўнае асяроддзе. У ідэале зрабіць поўнае паглыбленне, бягучы інтэрнэт гэта дазваляе, то бок як мага больш гадзін у дзень мець доступ да вось гэтай мовы і слухаць яе нават з памылкамі, там не з памылкамі, неважна насамрэч. Вось, і пакрыху гэта ўсё яно ўкладваецца вельмі паляпшае. Калі ты прям у цябе добры ўзровень і ты спрабуеш зрабіць прям у цябе ўжо ўзровень, скажем так, нейкай мовы там B2 і табе патрэбна яшчэ вышэй злазіць, табе патрэбна пэўную літаратуру чытаць. І тут ужо важна чытаць тое, што табе цікава. Калі ты проста жадаеш свой складана начапляць словаў, якія табе не цікавыя. На C1, калі ісці далей, ну, тыпу, высокі ўзровень валодання, то трэба шукаць тое, што табе цікава. Тая тэматыка, якая табе цікава, у ёй ты будзеш развівацца значна хутчэй, і там ужо, па сутнасці, без розніцы, што развіваць, таму што развіваецца тое, што табе цікава заўсёды. Вось, так што пытанне паляпшэння. Для пачаткоўца пісаць, чытаць і слухаць усё адразу. Пры гэтым, ну, не адначасова, ты, тыпу, любы тэкст, ты можаш перапісваць тэксты, ты можаш выконваць нейкія простыя заданні, але максімальна як мага больш пісаць і чытаць у гэты момант. Пры гэтым слухаць важна, таму што калі мова, ну, я не ведаю, дарэчы, Крымсі, для цябе, калі ты зараз, ну, просто, я зараз чат, калі вы не разумееце, час часу тут прыходзяць людзі, для якіх беларуская не родная. І я зараз тлумачу як для чалавека, якая не родная. Я не ведаю твою сітуацыю ў Крымзе, таму ты, калі ласка, можа напішы, як твой досвед, таму што для розных людзей я бы прапанаваў рознае. Для тых, хто для беларусаў, хто спрабуе перайсці альбо палепшыць свае веды, тут ужо пытанне выключна ўзроўня, але калі яна для цябе іншаземная, скажем так, калі яна зусім не твая і ты нават з іншай групавой моўнай групы, то тут будуць іншыя рэкамендацыі. Вось, гэта будзе сваё трошкі. Так, лепей чытаць і размаўляць імхо. Ну, вось, рабіць мемы. Так што, ну, Крымзе, вось, ну, такая, мае прапановы будуць адрознівацца в залежнасці ад тваёй сітуацыі.
Полюкс 1933. Мяне зваць Хэрланд. Давайте глядзець полюкс узнагароды. У нас мясцовы Оскар пачаўся. Так, цікавы момант мы выбралі, правда? Гэта, дарэчы, сухі закон, там і ўсё, там да халеры ўсяго. Людзі злыя, людзі ў роспачы, нехта ў абурэнні граміць кінотэатр, а нехта не ведае нават, чым заўтра будзе карміць сваю сям'ю. Каб трохі збавіць напружанне ў грамадстве, мы вырашылі сабраць у адной зале ўсіх мільянераў і прымусіць іх уручаць адно аднаму залатыя статуэткі. Ну, цудоўная ідэя. Чаму сёння гульні не лятаюць, яны ж за 14 дзён? Просто таму, што вылятанне будзе адбывацца толькі ў чацвер. То бок на галасаванні за топ-1. То бок без рулетак. Ну, рулеткі не ўлічваюцца. То бок, калі у нас будзе, напрыклад, тыдзень па рулетках, то тады вылетаць усё роўно толькі ў чацвер будзе. Што ў нас? Мужчынская роля. Блин, мы не выйгралі, мы не атрымалі ўзнагароду, але намінацыя таксама няблага. Настрой у Джима Брукса улетел просто в шчэнт. Ну, мы нават і не маем абсолютно там ніякіх прапаноў. Няхай. Неважно, хто пераможа. Don't starve together. На Don't Starve Together отправляется 7500 агулам. Дзякуй вялікі. Золотая маліна будзе? Я думаю, што з'явіцца яшчэ. Ну, я не веду, дарэчы, ці ёсць такі контент у гульні. Don't starve together. Але я бы чакаў. Я украінец з поўдня, але Беларусю зацікавіўся даўно. Ну, табе будзе, скажем так, просто. Ну, таму што украінская блізка. Розніца з такой сітуацыяй, то лепей слухаць важна, таму што рознае ўсё ж такі вымаўленне. І з таго, што мы, скажем так, заўсёды тэкст, ён гэта спроба адлюстраваць тое, як словы вымаўляюцца, так? Пі-пі-пів-пів-вів-вів. Што? Так, знагорода, цырымонія скончваецца. Карацей, моя... Зараз ён скончвае. Так, застрэчу ў наступным годзе, развітваецца з намі. Я пропускаю, я нейкі мем не ведаю. Піці, піў-піў, віў-віў. Што? Там у кароткае, калі што, вельмі цікава гучыць. Калі вы просто шмат у кароткіх адправіце, то яно цікава гучыць. Ну вось. Карацей, я думаю, што самае важнае будзе трохі зразумець рытм мовы, то бок паслухаць, ну, беларускую, так, калі ты украінец, так, і тэкст. Ну, типу тэксты, таму што напісанне адрозніваецца вельмі моцна, але яно дапамагае зразумець, чаму словы так гучаць. Таму што ў цябе ёсць, ну, скажем так, фармат ужо ў галаве пэўны таго, як украінская працуе, так? І ў цябе ёсць уяўленне, як яна працуе. Але з таго, што ёсць вось гэтыя нюансы, то чытанне тэксту для цябе будзе больш складаным, чым слуханне. Слуханне ў нас, яны вельмі падобныя, і слуханне не будзе выклікаць праблемы праз першыя там гадзіну-дзве, то бок калі ты упершыню, ну, калі ты ўжо ведаеш, што табе проста. Вось таму пісанне. Пісанне, чытанне. Вось такое. Варыятку мне трэба на созвон. Зараз. Ніхто не атрымаў досведу, бо ніводны намінант не працуе на вашай студыі. Добра? У сэнсе ніводны намінант не працуе. Аплата падаткаў 103 000. Аплаціць 103 000. Усё, так, зараз рулетачка будзе. Ці лепш палепшыць гук. Ну, у сэнсе маўлення, калі ты, ну, зрэшце твайго ўзроўня. Калі ты жадаеш паляпшаць сваё маўленне, то табе патрэбна размаўляць. Ну, як бы, усё проста. Калі ты прям хочаш акадэмічна падысці да гэтай праблемы, то ты заўсёды працуеш над тым, што ў цябе самае слабое. Але самае слабое працаваць над гэтым заўсёды сумней за ўсё, таму што яно слабае, хутчэй за ўсё, з-за таго, што табе альбо не цікава, часцей не цікава, альбо час ад часу з-за таго, што ў цябе няма магчымасці з гэтым скарыстацца. Вось такая што. Калі пра гук ты пра маўленне кажаш.
Вось. Ну, вось маўленне, ну, на жаль, калі ты жадаеш палепшыць маўленне, то ты, як бы, табе патрэбна размаўляць. Гэта не абысці праблему гэтую ніяк, самае складанае будзе знайсці з кім паразмаўляць. Вось. У мяне так з польскай, ну, прям складана. Таму што доўгі час не было з кім паразмаўляць, і зараз, ну, з настаўніцай займаюся, і зараз раптоўна я пачаў размаўляць на польскай. Нармальна. Ось, таму што проста ўвесь гэты час не было куды. У якія вушы гэта ўсё выгаворваць. Так, што я? Дзе моя рулетка? Дзе моя рулетка? Зараз я вас закіну на рулетку. Можна самім сабою паразмаўляць. Самім сабою ёсць такая праблема, хаця, ну, тыпу, гэта можа працаваць. Ну, і адзінае, што вымаўленне крыху будзе становіцца лепей, таму што пакуль ты размаўляеш, ты прызвычаешся да свайго голасу. Калі новая мова асабліва, то я скажу вельмі важны момант, гэта прызвычаецца да свайго жа голасу на гэтай мове. Нават калі ты з памылкамі размаўляеш. Гэта пэўны псіхалагічны момант, які вельмі складана пераадолець, і шмат хто недаацэньвае яго важнасць. Размаўляць нехта не тое, гэта мне патрэбны хейспінер. Размаўляць з памылкамі таксама важна. Ну, тыпу, без розніцы. Не ў памылках справа. Справа ў тым, каб пачаць. Ёсць, пералезлі. А калі некалькі асоб у галаве, ой, лёгка тады. У вас толькі чалоп, з якім можна цікава паразмаўляць. Цяжка, калі няма з кім пагаварыць. Так, ну, гэта праблема. Зноў жа, тады мне няма ідэальнага тыпу рашэння для гэтага, таму што калі хочацца пэўную здольнасць паляпшаць, то з маўленнем самае складанае, таму што табе патрэбна камусьці гэта казаць, ну, у ідэале. Ну, хаця бы на аўдыторыю стрымы таксама, гэта таксама варыянт. Але ў ім з'яўляецца шмат тэхнічных пытанняў і іншых там дэталяў. Дайце-ка момант, я зараз паведамленне. Прибрать. Зараз я забираю наш спис голосования. Так, прибираем каапы. Так, блин, не, трэба обновить, там нейкие улезли, гэта дефолтные. Вось, так, додать. Так, Элиас по-беларуску, гэта нам придется збирать людей. Это у нас ідзе з рулетки. Дзе у нас яшчэ каап з чатерсамі, гэта таксама арганізацыйная штука, патрабуе часу. Magic каап і 10 Rimworld каап. Вось оно ёсць. Стрым на лад. І ўсё, мне падаецца. Так, про гэта аніме не патрабуе збору нейкага. Давайте яшчэ знешні выгляд змянім. Які мы не тыркалі? Вось гэта, па-моему, не тыркалі. Па-моему, не упэўнены. Уже, падаецца, ўсё прайшлі збольшага. Так, зараз перамешваем. Гэта ўвесь наш спіс гулень. І тое, што перамагае, у гэтым будзем гуляць у чацвер. Паляцелі. Beyond Good and Evil перамагае, віншую Beyond Good and Evil. А зараз я дадам сабе у спіс гулень. Так. Колькі на ёй было? Beyond Good and Evil 47 тысяч. О, ёсць. Так. Пераможца ёсць. Дадаў. І зараз я вам спіс яшчэ аднаўлю. Спіс лідараў. Оп. Цудоўна. Вяртаемся назад. Пераможца абраная. Віншую Beyond Good and Evil. Будзем у яе гуляць. Трэба яшчэ забрацца, можа. Спадзяюся, з ёй тэхнічных праблемаў ніякіх не будзе. Гуляць ўсё ж такі старая. Так.
А мы вяртаемся да Hollywood Animal і рэцэпты шарлоткі, якія адбываюцца ў чаце. З шарлотка з укропам, самае звычайнае. У нас плоскае дно, наш фільм. Служба бяспекі знайшла вінаватага ў той гісторыі з цукеркай. У сумцы аднаго з актораў масоўкі знайшлі абгорткі ад такіх самых цукерак. Яго звольнілі, цяпер Вінні Кірстенсен можа працаваць нічога не баючыся. Цудоўна. Лепш глядзець фільмы на беларускай мове або субтытрамі. Так, пачакай. Тыпу, лепш глядзець фільмы на беларускай мове або субтытрамі. Ну, ты можаш знайсці варыянты, калі і тое, і другое ёсць. І агучка, і адначасова субтытры. Ты можаш такое глядзець. Вось, існуе такое, такога хапае. І вось такое. Але зноў жа, у першую чаргу бывае такое, залежыць ад таго, які контент табе падабаецца, так? Таму што бывае такое, што бывае цябе цікавіць такая тэма, у якой проста няма такога, можа быць мала альбо недастаткова цікавых для цябе контенту. Арыентуйся на тое, што табе ў першую чаргу цікава будзе. Тое, чым ты займаешься, скажем так, две рэчы, якія можна арыентавацца. Гэта тое, што ты будзеш карыстаць, у ідэале тое, што ты будзеш карыстаць. Ну, напрыклад, ты вывучаеш мову для таго, каб штосьці рабіць, так? І тое, што табе цікава. Вось, тое, што табе будзе цікава глядзець. У ідэале, каб гэтыя дзве рэчы супадалі. То бок, адначасова там, дзе ты можаш гэтым скарыстацца, і тое, што табе цікава. Вось, это будзе самае ідэальнае, таму што ў цябе будзе раптоўна пашырацца кола твайго прымянення, і ты зможаш больш актыўна карыстацца, і такім чынам будзе павышацца кола таго, што ты можаш яшчэ праглядзець дадатковага і паляпшаць далей. Вось, калі ты прямо спрабуеш прям вельмі так апрацаваць і палепшыць, то чытаць складаныя творы, глядзець складаныя фільмы, ну, тыпу, просто больш складаныя рэчы. Усё непросто. Так, это мы пропускаем. Где моя музычка? Так, сага караля Драніктура. У сэнсе, пачакайце. Пачынаецца пра прадакшн, гэта у нас сцэнар 5,9, 5,8. Бачыце, якія слабыя сцэнары ў мяне на студыі выходзяць? Яны пачынаюць з пяцёркі, ну, там, шестеркі, напрыклад. 5-6, гэта мои зараз звычайныя, тыпу, кінчык мой. Мне бы добрых сцэнарыстаў, і ўсё файна было бы. Так, аператор патрэбная. Падарункаў патрэбна набыць, бо нездаволеныя ёсць людзі. Гэты аператор з намі застаецца дакладна. Вось ты працуй. Павільён таксама вось гэты пойдзе. А чаму такая нізкая? Павільён 3-го ўзроўню патрэбны. Замак і навакольная мясцовасць. Ага. Або калі бы я з гэтым пайшоў, просто наяўнасць офіса было бы ўжо проста. Ну, тыпу, ўжо другі ўзровень. Блін, не халер сабе. Гарадская плошча другого ўзроўню. Лес таксама мы можам зрабіць у майстэрнях, але просто, блін, офіс по пошуку натуры патрэбна сабе завесці. Ну, то некаторыя ўжо зусім лухтаненька. Альбо супердарагія павільёны нейкія патрэбна. Продолжение контракту. Гамар Ворон не может удзельнічаць на гэтым праекце, бо яго на контракт сканчаецца праз 9 сутак, а здымкі завершыцца толькі праз 154 сутак. Не халеры, так доўга. Дамовімся, давайте. Адразу контракт ему працягнем. Чаму я гэту страховку не могу ему подвесить? Ну ладно. Так, технологии пошли. Пошли верши про Шарлоточку. Бойка за тое, у нас уже пошла бойка за тое, хто самый выдатный Бонд. Так, яшчэ адзін Крейг Гриффін. Гэта актор у нас, так?
Так, падаецца. Альбо чакаць. А, прадюсер. Не, прадюсера мы гэтага ўтрымліваем. Мы яго пакідаем 100%. Так. Яшчэ рэжысёр круты будзе. Круты будзе у нас Олівер Гіл, вось гэты. Яго дружбак будзе Томас Грэй. Томас Рэй. Зноў не можа ўдзельнічаць. Боже, што вы усе такія? Усім вам грошы патрэбна заплаціць. Вось. Настаўнік. Боже, колькі іх тут. Яго настаўнік будзе, вось давайте кракавяка нашага. Злая ведьма. Ёсць у нас хтосьці, хто пад гэтую ролю падыдзе? Блин. Давайте зорку. Няхай будзе. У нас все роўна няма іншай нейкай стужкі, якой бы можна было бы іх усіх адправіць. Новы сцэнар? Ёсць. Сцэнар на выкид, поўная лухта. Бачце, якая лухта. То бок, калі не крутых сцэнарыстаў адпраўляю, то гэта просто ні аб чым. 1 там і 2 будзе. Затое паляпшэнне неблагое. Адкласці. Гэта мы не будзем управляць. Это сцэнар на выкид. Далей сцэнарыі. У нас хто вольны са сцэнарыстаў? Боже, за дзень да інаўгурацыі Франклін Ді Рузвельт паабяцаў правесці шэраг рэформ, якія адновяць працу банкаў, стабілізуюць цэны і знізяць беспрацоўе. Абраны прэзідэнт запэўнівае, што пазітыўныя змяненні амерыканцы заўважаць ужо першыя 100 дзён работы ягонамі адміністрацыі. Журналісты называлі палітыку Рузвельта новым курсам. Так, добра. Нашы сцэнарысты. Тоні Тэррі нам патрэбна, каб напісаў нейкі добры сцэнар. Ёсць ідэі нейкія? Не, лепей праз канструктара. А вось Карлас гістарычныя і экшаны. Сцэнары на выкід яшчэ адзін патрэбна падрыхтаваць. Гістарычны і экшан. У нас ёсць гістарычныя. Вось на дзікі захад. Ты у нас. Няхай. Пашахна. А пачалося з шарлотачкі-то у вас у чаце, а? Нічога не адбывалася на плошчы. Нічога не адбывалася. Так, мы же усе тут кітайскія боты, не? Так, сцэнар на выкид. Адпраўляецца на выкид. Як бы гэта дзіўна не гучала. І нам патрэбны нейкі такі добры. Тоні Тэррі па гістарычных у нас. Паліцыя, рэйд паліцыі. Прырвалі мне сцэнар рыхтаваць новы. Паліцейскі рэйд. Нічога не знайшлі. Падазроных прадметаў. Гатоўка 281 пайшла на праверку. Парушэнне працоўнага заканадаўства няма, іншых парушэнняў няма. Дик Виллер прагульваўся па студыйнай тэрыторыі, божу. Тэрыторыі падчас паліцейскага рэйду. Яго быў касцюм і рэквізіт са здымак, каўбойскі ўбор і рэвальвер. Паліцыянты спалохалі зброі, скруцілі і пабілі актора. Толькі потым яны разабраліся, што той не збіраўся ні на кога нападаць. Дактары кажуць, што Дик Виллер выйдзе з бальніцы праз 2 месяцы. Чмурренна. Прыляцелі, блин. Што яны тут шукалі? Гатоўку толькі знайшлі і забралі ў мяне. Бандыты клятыя. А ў іх суд на іх падаць. Дык вось мы вітаю у Амерыцы 33-го. Добра, што не забілі. Так. Па-па-па-па-пам. Гэта у нас сцэнар на выкид. Так. А, не-не-не-не. Гэта гістарычныя.
Я нават не ведаю. Блін, а як назваць? Нам патрэбны гістарычны нейкі фільм. Альбо я памыляюся зараз. Гістарычны, так, любімы жанр. Жанр экшн і гістарычны. Гістарычны экшн. Кароль Дранік-тур у нас быў. У нас... Усяслаў Дранікадзел, вось. Добра, мне падабаецца. Усяслаў Дранікадзел. Так. Гістарычныя. І гэта, вядома, павінна быць прыгоды яшчэ. Гэта ў нас не казачнае каралёўства, ёсць нешта... Ладно, казачнае каралёўства будзе. Галоўны пратаганіст у нас не той, каб вялікі выбар, а у нас ёсць шукальнік узнагароды для гэтага альбо рыцары. І гэтыя тэгі ўжо трошкі падзавыкарыстаныя. Але давайте лупіць яго. Бандыты, забойцы, злы монстр. О, пачвара нейкая будзе, давайте. Які нахрен гістарычны, калі гэта злы монстр? Упс. Агрэсіўная пачвара, народжаная забіваць усіх, каго сустрэне. Блин. Гэта не японская, не. Дакладна. Ну, типу, я скажу, што гэта не японская, на першы погляд. Ну, як мінімум, як чытаецца. Потому што таких камбінацый няма ў японскай. Так. Пам-пам-пам-пам-пам. Верхаводы злачынцаў. Крымінальная іерархія, бандыты. Ну, злая ведьма. Ну, типу, калі... Блин, якая она нахрен самая гістарычная тады? Давайте... Верхавод злачин... Блин, гэта таксама уже забойца у нас менш за ўсё выкарыстаны. Так. Кто-небудзь суперніка у нас мало было. Суровы бацька, так, альбо маці, любоўны інтарэс, злы начальнік. Не, ну такое. Даўняя загадка, няхай будзе. У нас же, дарэчы, сакавік. Так. Калі ён будзе 150 дзён, то можа быць мы пад Новы год нешта. Трылер у нас уже ў працэсе. Ну, реально у нас будзе просто рабіцца ён 150 дзён, напрыклад, так? Нам бы пад Новы год просто штосьці. Рыцарскія турніры у нас нешта падзавыкарыстана. Распусны секс уже даволі новы стаў тэх. Яскравы гвалт няхай будзе. Вось, пошук скарбаў. Это ж у нас гістарычныя прыгоды, правильно? Перастрэлка цудоўна была бы вельмі гістарычная і прыгодніцкая ў казачным каралеўстве. Каляда як каталізатор, вось, давайте, вось гэта будзе. І у нас знаходжанне скарба. Усё, мне ўсё максимум тегаў. Некі супернік, давайте, жанчына будзе. Просто каб разнастайнасць, каб жаночай ролі дадаць. Так. Ну, я не ведаю. Нешта такое. Нешта гэткае. Это вось адзін з тых сцэнараў, які я не ведаю, што я потом не буду ведаць, што я рабіў з гэтым сцэнаром і чаму так атрымалася. Вось, самы хуткі дранік з патэльні рыхтуецца, і Усяслаў Дранікадзел, гэта будзе нашы фільмы на выдрук. Але ёсць яшчэ там опанькі. Так, апошні з дранікаў. У нас запаўняльнасць неблагая яшчэ. Можна яшчэ раз апошняга з дранікаў. Ну ён першы тыдзень, ён вельмі дрэнна насамрэч, не толькі высокае месца заняў. Пачакайце-ка, зборы за перыяд, прыбытак. А чаму ён такі прыбытковы? Апошні з дранікаў вельмі няблага прадаўся. Ну, тыпу, я рэальна зарабіў на ім. Давайте паўтарыць яшчэ. Можа быць, яшчэ больш кінотэатру. Просто ён не вельмі круты фільм, але я нармальна ім зарабіў. Вельмі няблага. 2 мільёны прынёс мне апошні з дранікаў. Там прыцэса дранікапатара поўная лухта будзе, але вось гэтае плоскае дно, тады мы прям здаравенная колькасць кінотэатраў возьмем. Ну, тыпу, я рэальна буду на яго прям кінотэатраў паставлю.
Абмежаваць вылучэнне на найлепшы фільм. Студыя, якая выйграла ў намінацыі найлепшы фільм, не можа прэтэндаваць на намінацыю гэтай катэгорыі ў наступным годзе. Новая ініцыятыва. Альянс. Гэта новая ініцыятыва, якая па тыпу з'явілася, так? Яна была заблокіравана. Ну, добра, працягнуць. Няхай будзе. Я думаю, гэта хтосьці прапанову вынес, але не, гэта просто магчымасць такая. Давайте-ка ўзнагароды панабываем. Так, медыцынская страхоўка у нас актыўна тут карыстаюцца ёй. Новае выданне пачало пісаць пра кіно Neverending Adventures. Калі у вас дапытлівы розум і гарачае сэрца, наш часопіс ператворыць нават самых юных з вас у сапраўдную шукальнікаў скарбаў, пераможцаў пачвар і пакаральнікаў зор. І ніякая небяспека на шляху не будзе старшыць вас. Ідэальна для мяне, таму што мне якраз такі асноўныя ўсе фільмы гэта па сутнасці нейкія гістарычныя, адвенчуры, там вось гэта ўсё. Так, сага караля Дарніктура. Предпрадакшн скончыўся. І ўсё падае якасць, ну, што, ў прынцыпе, чакана ў маёй студыі, у мяне уверх нічога не ідзе. Толькі даўгі. Зноў жа лакацыя, касцюмы і рэквізіт зараз. Бачыце, усё зялёненька, усё цудоўна. Што гэта за правілы такія? Ну, вось такое вось. Лакацыі, касцюмы і рэквізіты мне стрымліваюць. Вось такая вось лухта. Мне патрэбны ціхун, які будзе на здымках удзельнічаць. Блін, канешне, аркестравая заля, офіс правядзення мерапрыемстваў, што гэта у нас? Досведы. Даследаванне тэгаў потым на 15 суткаў хутчэй будзе. Юрыдычная ахова, 500 гатоўка ў месяц, радасныя навічкі. Што гэта у нас? Райан Дойл, бутлегер. Давай зваць адзін аднаго калегамі. Абодва мы забаўляем людзей, ты фільмамі, а я півам і віскі. Дык вось, калега, трэба твая помач. Я адкрываю бар з назвай Голлівуд. І каб завабіць публіку, прыдумаў ход, конкурс піва. Хто вып'е больш за ўсіх, той і пераможа. Ідэя была б яшчэ той хуятой, калі б не ўзнагарода. Раз ужо бар называецца Голлівуд, хай пераможцу даюць сапраўдны полакс. Разумею, гучыць дзікавата, але перадумаць не магу, пра гэта ўжо аб'явілі па радыё. Ды што, калега, папросіш каго-небудзь аддаць мне цацку? У іх яна, пэўна, не на паліцыі, а палічцы пыліцца, а мне для справы трэба. Упэўнены за месяц магутасці такога, на гэта мне спатрэбіцца цэлы год, у мяне няма полуксаў. Адмоўны рост, ну... Прабач, але гэтым разам нічым не змогу дапамагчы. Я табе не дапамагу, чэл. Я табе нават падманваць не буду. Мне полакс атрымаць патрэбна яшчэ, каб такое. Эх, калега, дарма я на цехавую салідарнасць разлічваў. Хуй з табой, золотая рыбка, сам справлюся. Добра. Дадатковыя. А дзесьці у мяне было... Вось, адзін прадюсер на 2 праектах. Просто 47 дзён будзе даследавана. Той самы знакаміты адмоўны рост, ну... Не, ну насамрэч я здзіўлены, што я не... У мяне ў дэмцы усе студыі праваліваліся, проста люта ляцелі ў мінус, я не мог нармальна іх выцягнуць. А гэта нават плюс ідзе. Прэміальныя палітыкі гегемона. Колькасць гледачоў першы тыдзень пракату павялічылася на 25%, дзякуючы палітыцы гегемона. Цудоўна, у мяне пайшоў гегемон ужо працаваць. Вось, і зніжаецца цікаўнасць да фільма. Прыбытак рэальна пайшлі, ну нармальны такі прыбытак пайшоў. Мне можа нават варта запусціць запаўняльнасць па 108% ўсё яшчэ. Хоць яна і падае, але яна ўсё яшчэ ёсць. Я зарабляю 46 000. Там, хутчэй за ўсё, будуць апошнія. Слухайце, мне нават мае сэнс яшчэ раз паўтарыць. За гэты перыяд я сабраў 400 000, я хутчэй за ўсё яшчэ 10-50 000. Але ж там іншыя залі. На аренду ў мяне сыдзе. Я не куплю аренду. Не, бессэнсоўна, аренду не куплю. Наладзіць пракат, гэта я магу, тыпу, зараз трошкі вось так зрабіць. Толькі ў сваіх паказваць, правильно? Ось у сваіх буду просто.
Толькі пракат толькі ў маіх. Тэг не знойдзены, Міхась Бэй не знайшоў нічога. Блин, мне патрэбны новыя тэгі. Паўтарыце, Міхась. Давай. Галоўнае не праміргаць момант, калі канкуренты пачнуць скупляць кінотэатр, прынамсі так было раней. Ну, я не гатовы да гэтага, калі што. А тут галоўнае не праміргаць... Так, гэта я прачытаў, складана без полакса, знаць бы яшчэ, што гэта такое. Полакс — гэта ўзнагароды тыпу Оскара мясцовага. Я просто, каб здабыць яго, мне патрэбна тыпу выпусціць круты фільм, а я не магу прапанаваць полакс каму-небудзь леваму, калі ў мяне ніводнага. Так, аналітыка аўдыторыі палепшаная будзе ў мяне. Гэта ўсё пакуль у працэсе. Кеннет Хантер, аператара. Мой контракт скончыўся, хоць я не самага высокага меркавання. Мне патрэбны ты застаешся. Пашыраная страхоўка. Грошыкі. Ты ў мяне застаешся. На час, на 3 гады будзеш. В сэнсе прыняць немагчыма. Недостаткова, тому что плачу. Ось. Так, новая инициатива. Павялічыць мінімальную зарплату шараговых працаўнікоў. Мінімальная зарплата шараговага працаўніка вырасце на 75%. Добра, окей, няхай здаецца. Плоскае дно скончвае свае здымкі. Колькі, давай, пакажы мне сваю якасць. Давай. Падае, гэта чакана, гэта нічога новага. Але пытанне, як далёка яно ўпадзе. Ну, даволі моцна. Але я ўсё роўна шмат на гэтае кіно аддам. Ну, тыпу, рэклама будзе просто, прям, я кінуся грошыма. Чаму, так? На якасць настрой творчай групы упаў. Мне патрэбна нейкую творчую групу яшчэ падвысіць, таму што падае, вось. Настрой падалі, але якасць упала. Якасць падае за, я так разумею, за групы творчай. За нізкага настрою. Я не ведаю, як... Ну, там наладжанне мерапрыемстваў будзе, і я, можа, пакрыху ўсё ж такі штосьці зраблю з гэтым. Так, праявка плёнкі родная будзе. Это ўсё родное, што магу, акрамя запаса музыкі. У меня тут невялікі выбор. А я думаю, сякера на доўгай палцы. Не, гэта не так. Цудоўна. Вось гэты фільм «Плоскае дно». Гэта пакуль самы лепшы фільм можа быць. Не, акрамя самага першага, які мне даюць у пачатку. Вось ён там быў круты нейкі. Ось, але я зараз да таго ўзроўня выйду. Так, а мерапрыемствы гэтыя... 729 дзён. Блин, халера. Сцэнар напісалі. Сцэнар на выкід атрымаўся нечакана добрым. Ён, конечно, не, ён усё роўна слабы, але ён на выкід. Во, падвысіў узровень. Люсі Эл падвысіў сабе ўзровень. Адкласці. Ён усё роўна на выкід пойдзе. Так, лепей Люсі Эла яшчэ адправіць адзін сцэнар пісаць. Ён трылеры піша, так, у нас. Праграмы новага курсу даюць першыя вынікі. Інвестары звярнулі ўвагу на патэнцыйна даходную нерухомую маёмасць, якая ў гады вялікай дэпрэсіі здавалася за бесцань, а то і ўвогуле прастойвала. Цэны на куплю і арэнду дамоў, памяшканняў пад крамы і офісы рэзка падскочылі. Гэтая тэндэнцыя не абмінула і будынкі кінатэатраў. Бізнес разлічвае, што людзей неўзабаве з'явіцца грошы, таму цэны імкліва растуць. В эканоміцы адно заўсёды цягне за сабой іншае. Каментарую сітуацыю эксперт USA Post Сэрж Чэлі. Ну, карацей, здым кінотэатраў будзе вельмі дарагі. Так, Люсі Эль, давайте-ка ідэя на трылер. У нас ёсць нейкі трылер гатовы? Не, няма гатовага. Давайте тады гатовы сцэнар. Гэта сцэнар на выкід. Ідзе на выкід. Это яшчэ адзін сцэнар на выкід. Гэта я літаральна просто трэнірую сваіх сцэнарыстаў. Так, ён любіць трылеры. Давайте трылер, дэтэктыў, драма. Не, драмы не будзе. Экшн. Ось так. Дзікі захад. Што-небудзь там зраблю. Каўбой. Верхавод злачынцаў. Неважно тут насамрэч што, гэта просто сцэнар. Па-па-па-па-пам, няхай настаўнік будзе.
Няхай будзе перастрэлка, няхай будзе пошук забойцы. Гэта у нас яскравы гвалт будзе, фінал. Антаганіста караюць. І нейкія помста за блізкіх, вось такое. Типу, абраць сцэнарыста і адзін вольны у нас. Люсіэль. Дарэчы, ён няблага так палепшыўся. Можа быць, з-за таго, што добры сцэнар напісаў. Просто мне падаецца, ён там даволі з нізка стартаваў. І зараз такі даволі высокі ўжо салідны становіцца. Штаб-кватэра. Юрыдычная абарона высокага ўзроўню. Павысці якасць абароны сваіх інтарэсаў у судзе да высокага ўзроўню. Цудоўна. Новае паляпшэнне. Чаму ў пятніцу пасля абеду праца нездарова актывізуецца? Дамоў хацу. Ну, блин, я не ведаю, што за хрень. Па ідэе, камон, усё, што робіцца ў пятніцу ўвечары, ўжо лухта нейкая, таму што ўсё роўна усе будуць на панядзелак потым зноў спрабаваць зразумець, што там адбываецца. Калі людзі, ну, пераключаюцца сваёй працы, а не працуюць скрозь выходныя, канешне. Так, у нас можна кантракты потым паляпшаць, калі далей пойдзем. Альбо скасаванне кантракту з ну, менш адступных, карацей. Альбо абарону ў суде. Давайте абарону ў суде, мы там патэнцыйна... 2730 дзён. Тут 1000 дзён, тут 1000 дзён. Мне скасаванне кантрактаў можа быць патэнцыйна карысней адразу. Альбо з таго, што я іду гегемона, то давайте ўсю гэтую гадзіну пойдзем уніз. Тэрміналка выплаты па кантракце. Дайдзем адразу. А як жа рэалізую пятніцу ў лухтах гэта ўсё? Не, ну тыпу, ні раз, ні два рабіў, але тыпу, гэта кожны раз рызыка, якая нікому не патрэбна абсалютна. Ніхто не выйгрывае з гэтага. У выніку, у доўгую ніколі ніхто не выйгрывае. Адзін прадзюсар на 2 праектах. Хто ў рулетцы перамог? Перамагла Beyond Good and Evil. Так, усё, на запаўняльнасць спусцілася да нуля, але мы зарабілі яшчэ дадаткова 52 000 $, так што, ну, штосьці грошы кіне крыху ёсць. Так, на гэтым можна сеанс скончваць, таму што у нас зараз хутка будуць яшчэ новыя канкурэнты. Ну, сэнсе, што нашы жа кіно пойдзе. Прыбытковы фільм даволі неблаго прыбытковыя. Зборы склалі прыбытак 2 460 000, а выдаткі склалі 1 000 000. Мы зарабілі і зарабілі на яшчэ адзін такі. Я не ўпэўнены, як у мяне гэта атрымалася. Дьюи Сандерс. Мой контракт скончыўся, хоць і не самага высокага меркавання вашай студыі, думаю, ўсё яшчэ маглі бы быць карыснай. Ты ідзеш да мяне. Ты застаешься тут. Профессионализм 8,6, мы таких просто на улицу не выкидываем. На 3 года контракт. Остаешься тут. Ты не записал? Команда Живелу показываю. Что? Команда Живелу показываю. Я записал. Что я зрабіў не так? Так, пачакайце-ка. Ну, я вось гляджу, Beyond Good and Evil, пераможца. Усё, я зразумеў сваю памылку. Дата не тая. Я дату не паставіў не сённяшнюю. Усё, выправіў. Можете глядзець. Я, тыпу, так, мой косяк. Вось зараз можна яшчэ раз паглядзець. Вось. Я дзень не той паставіў, што перамагла учора. Праблема таго, што я рукамі гэта раблю. Можна памылкі рабіць. Ёсць. Будаўніцтва завершана нашага майстэрні вобразаў, ляпіць вобразы актораў пад свае патрэбы. Што гэта? Гэта у нас асобны будынак у нашым напрамку гегемона, так?
Так, фарміраванне вобраза. Каманда стылістаў, журналістаў, рэкламшчыкаў, асабістых трэнераў злепіць новы вобраз любога, і публіка абавязкова купіцца на яго. Што вы гэта не так. Вы можете прымусіць актора карыстацца новым больш мілагучным імем, і яно застанецца з ім назаўсёды. Ага. А не, там ніяка не амерыканскі запіс, там быў просто я ўзяў учорашнюю дату і скапаваў яе, але забыўся, памяняў час, але не памяняў дзень. Вось. У ідэале, конечно, каб было просто реально, это не вельмі складана, але реально нейкую штуку з гэтым зладзіць можна было бы. Так, новы вобраз. А што? Ну, я зараз паглядзець менюшку. Яскравы вобраз, калі камерцыйная ацэнка фільма вышэйшая за мастацкую, яскравы вобраз у 2 разы павялічыць колькасць гледачоў на першыя 4 тыдні пракату. Калі камерцыйная ацэнка фільма і вытанчаны, калі мастацкая ацэнка фільма вышэйшая за камерцыйную, вытанчаны вобраз у 2 разы павялічыць колькасць гледачоў. Ага, на 200 дзён гэта стварэнне вобразу. Ага, і гэта я плачу 100 000. Ага, зразумеў. Гэта тыпу моцны буст, але праз 40. То бок мы можам зрабіць літаральна буст цікавы. Ну, тыпу, адзін чалавек будзе прям цягнуць фільм вельмі моцна. Тыпу суперзорку рабіць. Вітаю, дзеда Максіма, вітанкі ўсіх рэйдераў. Вітанкі ўсім рэйдерам. Мы сёння гуляем у Hollywood Animal, і галівудская жывёлка у нас жыве даволі няблага. Мы пакрыху нават у плюс пачынаем рабіць фільмы ўсё больш крутыя і пакрыху развіваць наш бізнес. Вось, пакуль справы ідуць не той, каб прям супер ідэальна, але мы трымаемся і мы трымаемся ў плюсе. Вітаю, вітанкі, дзед Максім. Мы далей працягваем. Мы абралі тып гегемона нам, і мы будзем чэламі, якія будуць суперкасавыя фільмы рабіць калі-небудзь у будучыні, але пакуль да гэтага далёка. І гэта я ў доўгую яшчэ абраў стратэгію, то бок потым яна выстрэліць, пакуль што мяне нават я ўкладваць столькі, колькі патрэбна ў фільмы не магу, колькі там перкі гэтыя патрабуюць. Вось. А у нас тэма дранікаў. У нас прынцэса Драніка Патра выпускаецца праз 3 дні. Друк фільмакопій скончыўся, у пракат пойдзе літаральна зараз. Будзем паглядзім, як прынцэса Драніка Патра будзе сябе адчуваць. Ваенная у нас тэматыка, вы здзівіцеся, але гэта ваенны фільм. Прынцэса выпусціць фільм. Паляцела. Збіццё. Олівера Гіла збілі. Олівер Гіл быў пабіты, служба бяспекі не здолела яго абараніць, таму што мне няма аховы на яго. Халера. Здарэнне на здымках. Сага караля дранікатура. Олівер Гіл трапіў у бальніцу, прадакшн спыніўся. Выбраць замену і працягнуць, выбраць замену і перазняць. Здымкі пачнуцца нанова з нуля. Прагрэс здымак 40 выдаткавана ўжо 500 000. Гэта на мяне вельмі падарвалі канкурэнты за гэта зараз. Глядзіце, мы 47 дзён ужо ўклалі, ужо аддалі 500 000 на фільм. Абраць замену і працягнуць гэта вельмі зніжае якасць фільма, але выбраць замену і перазняць гэта мінус вось гэты ўвесь працэс. Нічога не рабіць, гэта 60 дзён прыйдзецца чакаць, пакуль ён ачуняе. Яшчэ там 60-70, колькі яна сказала. Дзе там гэты чэл? Олівер Гіл. Дзе яго стан бягучы? Блін, я нешта не бачу. Падвісаю ў мяне ці ў твіча? Я не ведаю, дарэчы. Хутчэй за ўсё ў твіча, але я не ведаю. Зараз я... Усё, я зразумеў, адвалілася ўсё. Twitch 0 просто сувязі. Twitch лёг. Так, Twitch мінус. Я нават перезапусціў поўнасцю гэты самы стрым. Дзякуй табе, Twitch вялікі, конечно, што ты перезапусціў мне стрым нахрен. Не, ён хаця бы захаваў час. У мяне лакальна просто паказвае, што тыпу разарвала. Лухта карацей. Пагоджаўся, ну... Ну, карацей, добра, ну хаця бы не прервала гэтым сесію.
Добре. А то яна раздзяляе на твічы вельмі дзіўна выглядае потым. Кляты твіч. Час ад часу. Добренька. Карацей, планы. Трэба яго неяк... Блін, я бы хацеў, каб сага караля Драніктура просто была знята, як здымаецца. Замену чэлу я не вельмі знайду. Давайте пакуль нічога не робім. Драніка Патра ідзе, але там дзеці збірае гэта самае зорачкі. Прыслухоўванне ўладзе і прыхамацям адна з найстрашнейшых заган сучаснага кінематографу. Нікчэмныя творцы гатовыя зацалаваць хоць самого сатану дзеля жмення срэбранікаў, але з любога правіла ёсць выключэнне. На белым свеце не завяліся яшчэ бунтары і смельчакі, гатовыя закляйміць карумпаваныя амерыканскія вярхі. Ананімны аўтар The Bone Grinder, ад яго вельмі высокую адзнаку атрымалі. Я бачу, там нейкая варыяцыя на Маклауда ўжо была. Так. Апошні з дранікаў. Нешта. Проста ў галаву нешта прыйшло Дункан Наклау. Но у мяне ж з дранікамі тэматыка. І паўтараць ніякай праблемы. Тыпу, у мяне ідэя скончыцца значна раней, чым колькасць фільмаў, якія я збіраюся здымаць. Прынцэса Драніка Патра выдаткавана на Е927. Мне пакрыху кошт фільмаў усё расце і расце. Так. Сага караля Артура, пакуль нічога не робім. Давайте на актора гэтага паглядзім. 87 сутак. Хоць ты пераздымай. Давайте пачнем здымкі нанова. Абіраем замену. Будзе Вернан Кляйн яго замяняць. Здымкі панова пачынаюцца. Паехалі. Таму што інакш гэта жэсць. Па Гранд-авеню ў Лос-Анджелесе прайшоў шматтысячны марш праціўнікаў дзеючага мэра. Галоўным патрабаваннем пратэстоўцаў была барацьба са злачыннасцю. Шмат якіх удзельнікаў мітынгу неслі плакаты з абразамі ў адрас Фрэда Карпентера. Пры канцы мерапрыемства акруговы пракурор Страйпс выступіў перад прыхільнікамі. Мэр Карпентер любіць перакручваць маё імя. Упэўнены, калі я выганяю яго з мэрыі, ён запомніць прозвішча Страйпс на ўсё жыццё. Паводле даных амерыканскай сацыялагічнай асацыяцыі за цяперашняга мэра Лос-Анджелеса Фрэда Карпентера гатовыя прагаласаваць 55% выбаршчыкаў, а за яго на саперніка Рычарда Страйпса 20. То бок Фрэда Карпентер як бы па сацыялагічна тыпу ўсё яшчэ лідуе. Але я нават не ведаю. Можа быць, гэта проста сацыялагічная пытанка неправільная. Але можа памаляцца таксама. Будзем назіраць за развіццём падзей. Але, скажам так, уплыў мэра падае. О, гэта дакладна. 55% выбаршчыкаў гэта хоць і пераважная большасць, але гэта даволі нізкі рэйтынг. Сцэнар мокрая камізэлька, як і планавалася, гэта сцэнар з гатовых, і ён поўная лухта, ён максімальна мог быць шасцёркай, і ён лухта. Нормально, мы яго проста выкінем. Во, Карлос Гарсія атрымаў сабе ўзровень. Цудоўна. Адкладаем гэты сцэнар, ён у нас адпраўляецца ў сметніцу. Ён вызваліўся, Карлос Гарсія экшн і гістарычна патрабуе, так? Давайте. Экшн гістарычная, сцэнар на выкид. Ну. Да ё-моё. У мяне там просто столькі гэтых моў, і ўсе ангельскія па сутнасці. Нарабіў лухты. Ну, не, нормально. Блин, я сказаў, якія такі. Выдаліць. Так, зараз. Карлос Гарсія, гістарычны экшн. Гістарычны экшн. Гістарычны экшн. Гістарычны экшн на выкид. Сабе, каб не забыць. ГЭ на выкид.
Калі ў пытанцы перамагае не той кандыдат, то гэта няправільная пытанка. Ну не, просто трэба трымаць гэта ў галаве. Мне то пофіг на хто пераможа. Там, ну, мне просто патрэбна ж як бы бізнес весці. Мяне цікавіць, хто карыстаецца папулярнасцю і можа да мяне прыйсці вось гэтыя людзі, якія якраз такі новыя, ну, чалавекі, новы мэр. Вось, які спрабуе змагацца са злачынствамі. І калі ён выйдзе у лідара, мне карацей трэба балансаваць паміж імі. Трэба разумець, што мне прыйдзецца гуляць хутчэй за ўсё на абодва бакі. Трэба таксама разумець. Я тут бізнес будую, а не сама нешта ў горадзе спрабую змяніць. Сучасны амерыканскі горад няхай будзе ад балды просто, таму што гістарычны і экшн, так? Паліцейскі няхай будзе. Бандыт будзе. Гэта самае. Яго настаўнік ёсць. Гераізм людзей у форме няхай будзе. Няхай будзе перастрэлка, няхай будзе... Так. Дарэчы, не бандыт, а вось гэта, вось. Давайте... Рабаванне банка будзе. Уцёкі з турмы і фінальная... Гэта... Антаганіста караюць. Вось такое. Вось такія тэгі. Для приобщения города прихватил аўторак да Человека-пауков. Так, вось там это, типу, выратаваць увесь Нью-Йорк. Карлос Гарсія працягвае. Няхай працуе над сцэнаром. Вось он плоскае дно, на якія вельмі разлічваю на гэты кінчык. Постпрадакшн у яго скончыўся. Зараз мы просто прям яго... Яшчэ б мець удалую дату выхада. Блин, нешта я ўсё губляю прывабнасць. Нормально, ён так скаціўся да ўзроўню на маіх астатніх фільмаў. Так. Давайте вось такое. Постер. Куды бы яго мы не паспеем на гэта, і ён неяк не туды не сюды. На Хэллоуін ён трошки трапляе, але ён драма, ён не гэта самае. Не трылер. А сюды мы не паспеем. Блин, нікуды не трапляе абсалютна. Той трылер не выйдзе, які планаваўся, ён просто не паспеецца. Не паспею я да Хэллоуіна, хаця пачаў. Ну давайте... Ну мне тут занадта рана. Мне патрэбна друк яшчэ рабіць. Ну давайте, няхай на Хэллоуін. Хоць штосьці, людзі ж ідуць кінотэатры на гэта. Так, нашы кінотэатры поўнасцю. Даты просто удала няма. Чужыя кінотэатры я адразу... Я прям да халеры кінотэатраў возьму. Я возьму вось тут 8 тысяч, вось тут возьму 5 тысяч, 5 тысяч. До 3000 будем планаваць кожны тыдзень у гэтага кіно. Так. Пракат абыдзецца ў 500 тысяч. Я так і зраблю. Я прям зраблю вельмі... Я пагляджу, ці адаб'ецца гэта. Таму што калі у мяне плоскае дно не адаб'ецца, то гэта... Ну, я разумею, што мне патрэбна проста меншы памеры браць. Таму што папярэднія фільмы, у якіх я павялічваю колькасць сеансаў, і яны прям цудоўна ідуць. Просто усе сеансы паспяваюцца і запаўняюцца. Першыя 2-3 тыдні прям вельмі адбіваюць кіно. Там ужо можна прыдумаць штосьці. Так, эфектыўнасць рэкламы разлічыць. Вось яна будзе. Я не магу, на жаль, яе планаваць далей, таму што гэта занадта далёкія даты, што дзіўна. Як бы планаванне хацелася бы мець рэальна прям на паўгады, каб мы адразу кіно закідывалі. Вось на... Я бы гэты фільм паставіў бы на дзень гэтага самага падзякі. Ідэальна было бы. Паляпшэнняў, ён усё место разносіць. Чалавек-паук, гэта пагроза. У мне па-азерскі прачнуўся Джей Джона Джеймсон, і ён такі: дайце мне фоткі павука. І цыгарэта, ведаеце, здаравенная цыгара такая у яго з'яўляецца, просто сама з паветра такая фармуецца. Так, рэклама. Плоскае дно, гэта у нас, зараз паглядзім, куды ён, у асноўным, дарослыя жанчыны у нас. Вось гэта амерыканка для амерыканак.
Гэта ідзе так. Дарослая жаночая аўдыторыя, так. А для моладзі, менш за ўсё, якой фільм спадабаецца, гэта таксама дзяўчыны, таму мужчыны ў нас дзесьці пасярэдзіне, пакуль мы пакуль нават не ведаем, так? Хутчэй за ўсё дарослая. Недурная моладзь. Не, такую. Вось гэта адправім. Во, газета, не, мы замест білбордаў. Во, людзі сярэдняга і старэйшага росту. Вось гэта наша будзе мэтавая аўдыторыя сюды трапіць. Не вельмі ўдалы перыяд, але што паробіш. Я бы хацеў, каб планаванне было на больш доўгі перыяд, каб я мог паставіць кінчык дзесьці на больш чым там 2-3 месяцы ў пракат. Я гаварыў вам, што цікаўлюся не толькі кіно, але і музыкай. Пэўна гаварыў. Граю на ўсім. Фартэпіяна, флейце, нядаўна нават губны гармонік асвоіў. А чулі б вы эцюды для скрыпкі майго аўтарства? Калегі на працы гавораць, што яны вельмі душэўныя. Я прыдумваю як мінімум па адной мелодыі за месяц, але ўсё ідзе ў стол. А можа вы дасце мне шанс напісаць музыку для якога-небудзь вашага фільма, пажадана вестэрна? Мару паказаць свой талент шырокай аўдыторыі. Наконт ганарару не турбуйцеся, мне хопіць і імя ў цітрах. Фільм з яго музыкай на працягу 2 гадоў. Браць ці не браць? Я бы ўвогуле сказаў, добры фільм гэта які лічыцца 5 альбо вышэй. Мы нават можам з ім добры фільм зняць, але давайте выпусцім фільм просто. Зробім яму. Новы кампазітар на студыі дадаўся, яго якасць ніякая. Таленавіты шэф паліцыі, таленавіты ва ўсім, і ў грэка-рымскай барацьбе, і ў сальфеджыо. Што я губляю? Нічога не губляю. Ну, тыпу, фільм і фільм. Якасць фільма ўпадзе проста. А круты фільм я з гэтым выпускаць не буду. То бок спецыяльна пад яго рабіць фільм. Прынцэса Драніка Патра амаль ужо... Блін, пачакайце-ка, яна ўсё ж такі не акупаецца так хутка, як я хацеў бы. Ух так, карацей. Глядзіце, яна зараз 3-й тыдзень. Вось, і можа быць, калі пашчасціць, яна ледзь-ледзь акупаецца. Не, гэта я плоскае дно. Не, ўсё нормально, я на плоскае дно шмат рэкламу выдаткаў. Працэс Драніка Патра толькі аплоціць сабе кошт, але мне патрэбна, каб яна зарабіла яшчэ крыху больш. Таму што калі яна не заробіць, вось, літаральна першы месяц працэс Драніка Патра ў срацы просто. А дата ў яе была цудоўная, дарэчы. Ну, тыпу, Драніка Патра, яна прыбытак, яна нават сабе не адбіла. Не гледзячы на тое, што фільм... ну якасць жа ў яго нізкая. Зборы за перыяд 915, агульная трата 927. Яна сябе не акупае. Хаця месца першае трымае ў чартах. З першага жа дня запаўняльнасць 27. У канкурэнтаў нейкі фільм яшчэ на гэты перыяд выйшаў. Я так разумею. Высокабюджэтны гэты фільм. Давайте наладзім пракат. Таму што рэклама на яго яшчэ ёсць. Аренда... Яна там пакрыху зніжаецца. Я просто на арендзе згублю толькі, так? А зборы... Так, трэба наладзіць пракат. Трэба знізіць... Дзіўна нейкую нарасятнуў. Чужыя забіваем абсалютна. Поўнасцю на сваіх унутраных кінотэатрах. Сядзім. Рэкламную кампанію ці варта працягваць? Яна там эфектыўнасць будзе ніякая. Скасаваць. Не. Канец рэкламнай кампаніі. Яна там сябе ледзь-ледзь купіць, карацей. Гэта першы фільм, які ледзь сябе... Ну, дагэтуль мы... Апошнія некалькі фільмоў у нас вельмі файныя. Яны сябе акупалі і ў плюс шлі нармальна такія. Адзін з фільмаў увогуле купіў сябе 2 разы. Прям цудоўна. І за кінотэатры, і рэкламную кампанію купіў, і можна было бы зняць яшчэ пару фільмаў. Ну, то бок яшчэ зрабіў на 2 фільмы наперад. Але гэта вось якраз такі з тых фільмаў, якія забралі наадварот грошы, па сутнасці, просто час і на свой сышло, і ўсё.
А мне тое, што не ўлічваецца ў гэтых коштах, мне патрэбна аплочваць кошты, напрыклад, падтрымкі будынкаў, там электраэнергіі, вось гэта ўсё. Это ў кошты не ўключаецца у расходы. Таму што сэксаў не было. Ну, ты можа маеш рацыю, дарэчы. Можа, у гэтым праблема асноўная. Ну, я спадзяюся на плоскае дно вельмі, ну, на гэты фільм. А божух, на сага караля драніктуру упала ў прывабнасці проста ў разы. Срака, гэта фільм, які можна скасаваць праект проста ўжо. Давайте, блин, а мне няма чаго выпускаць тады будзе. Ці варта гэты фільм выпускаць увогуле? Он 400, он толькі траты яшчэ. Кожны дзень он толькі яшчэ гэта самае. Лухта, трэба забіваць карацей. Энн Роуз, дырэктар па сувязях з грамадкасцю. Наближается пятигадовая годовина смерти Джо Дюваля, зорки нашего першого фильма «Доставщик смерти». Поклонники Джо хочуть поставить роскошный монумент у ягоны гонар и уже нават знайшлі заможных спонсораў. Адзінае пытанне, дзе гэты монумент ставіць? Паклоннікі нагледзелі месца ў Парсансе, Канзас, зусім непадалёк ад дома, дзе Джо нарадзіўся і вырас, але мясцовыя ўлады ўсё ніяк не дадуць дазволу. Можа, выкопаем гэты монумент і паставім яго на тэрыторыі студыі? Паклоннікам гэта ідэя вельмі спадабаецца. Зрэшты, без рэзультатнага фільма Джо не было б ніякай 20 век 20 стагоддзя Кэт, наша студыя. Так, і правда цудоўная ідэя. Давайте за 8 тысяч гэтага самага бюджэту ставім монумент Джо Дювалю. Найвялікшы актор пакалення заўсёды растварыўся ў сваіх кінавобразах. І штораз, калі мы бачым яго на экране, мы нібы ловім на сябе яго развітальны позірк. Ой, блин, там будаўніцтва прервалася, таму што я жадаю яго пабудаваць, толькі мне патрэбна... гульня. Я бак здавіў. Вось сага караля драніктура, вось давайте сюды падтыркнем, таму што не бачу там ніхаля. Дзесьці сюды, вось, нармальна атрымалася. Монумент Джо Дювалю. Воу, самы хуткі дранік з патэльні ўзляцеў па якасці сцэнара на 6,5 і 5,5. Гэта дакладна ў прадакшн направляецца. The Luluskek час ад часу проста хітовыя, ну, для маёй студыі хітовыя робіць. Так. Саджаем людзей, лепшых самых, які ў нас ёсць. Так, востраў, карабель. Я ўсё роўна не магу зрабіць сабе нейкі сцэна, ну, гэтую штуку дзе-небудзь не ў павільёне, так што ўсё ў павільёнах. Гэта 33 год, а значыць кодекс Гайса ўжо ўвялі. Кодекс Гайса? Што гэта такое? Я не ведаю. Так, накидываем. Гэты чел на 145 суток только у нас застаецца. Так. Працягваем его контракт. Оп. Будешь працаваць. Так. О, у мяне актораў няма вольных. А яны у саге караля драніктуры, які правальны фільм будзе. Трэба здымаць гэтых добрых актораў атуль. Кароль драніктур, як тебе скасаваць? Як скасаваць праект? Дзе кнопачка самая? Уразаць сцэны, дапаможная здымачная група. Дзе нахрен гэта паслаць? А, вось, усё, скасаваць праект. Мінус праект, таму што гэта лухта. Я толькі грошы згублю на ім. Не трэба было мяняць актора, трэба было просто альбо чакаць, прям чакаць там 100 дзён, пакуль чел вернецца, альбо просто адразу цідос. У мяне там паранены актор увогуле. Так, шукальнік узнагароды. Ты? Томас Рэй. У мяне зараз вылеціць адзін з актораў. За 7,4. Может быть, давайте альтэрнатыву гэтаму актору пашукаем яшчэ. Можа быць, ёсць патэнцыяльны. Мужчына мне патрэбны. А, вось Овергіл у мяне паправіцца толькі пра 40 сутак, то бок у мяне ёсць як бы, так?
А вольныя якія у нас ёсць? Акцёры. Вольныя мужчыны. Дарагія. Усе дарагія і прыкладна таго ж узроўню. Ну, у мяне быў як бы круты чэл Джим Брукс, але ну ўсё правалілася карацей з ім з таго, што я не ведаў, як у меня працуем. Добра, пакідаю як ёсць. Вернан Кляйн застаецца у нас тут. Дама ў бядзе, вось ты. Правадыр племені, вось гэты чэл. Яго пакідаем таксама. На кап з шатерсамі на выбар стрімера адпраўляецца 1000. Дзякуй вялікі. Так, працягваем. Паляцелі. Я згубіў вельмі на тым фільме, я 500 000 даляраў просто у паветра выкінуў, таму што, ну, як мне падарвалі, мне не хапае ціхуноў, якія, дарэчы, чым ціхуны займаюцца? Зараз. Аддзел бяспекі. Яны абараняюць зорак, так? Вось у мяне адзін ёсць не заняты, але ён на здымкі пойдзе, так? Мне трэба пераглядзець сваіх акцёраў, самых моцных, так? І праверыць, што бокаў іх ва ўсіх, вось гэтаму чэлу патрэбна паставіць ахову. Службы бяспекі ахоўваць. Эфектыўнасць ахоўвання 40%, вось ты будзеш яго ахоўнікам. Ну, рэальна, усе акцёры, якія вышэй за пэўную, вось гэтаму трэба было бы назначыць, але ён зараз траўмаваны. Ахоўваць. Адзінае, мне спатрэбіцца адзін вольны для ціхуна на здымкі. Там мы не здымаем. Ёсць хто-небудзь у нас зараз? Вось гэта шукае інфармацыю аб Герштайн. Мне патрэбна адзін цікун у Герштайне. І пазбавіцца таксама не магу. Галоўны рэдактар Exquisite Cinematic расчуліўся, пабачыўшы помнік Джо Дювалю на тэрыторыі студыі. Гэта прыклад таго, як студыйныя босы павінны ставіцца для людзей, якія дураць ім свой талент. Вось. У нас рэпутацыя вырасла. Нормально так, за 6 000, там 8 000 даляраў і альбо колькі там, неважна, не вельмі вялікія сумы для студыі. Так, прынцэса Драніка Патра. Яна можа яшчэ, ну яна там будзе прыносіць па 3000 нешта даляраў, але займаць пракат, правильно? Давайте завершаць пракат. Уже больш за 3000 яна нам не прынясе, будзе прыносіць там смешнае нешта грош. Усё ж таки прынцэса купілася, але яна 100 000 даляраў зарабіла, гэта адзінае, што яна змагла. Ух так, карацей, мінус фільм. Пакуль неяк не так удала у нас атрымліваецца. Жорсткая маральная цэнзура ў Галівудзе, а ніякіх сексаў у кіно і так далей. Ну, добра. Цікава. Я не столькі добрую гісторыю кіно ведаю. Даследаванне тэгаў на 15% хутчэй. Это цудоўна. Але мне зараз для сцэнарыстаў патрэбна колькасць тэгаў зрабіць. 6 тэгаў, вось гэта, 9 тэгаў патрабуе 1000 дзён. Альбо выпадковы тэг кожныя 6 месяцаў, што таксама круто. Дадатковы досвід за даследаванне тэгаў. Дадатковы досвід за рэліз, офіс па працы з пазаштатнымі сцэнарыстамі. Можа быць, гэта мне дапаможа? Неяк. Сцэнарысты хутчэй пішуць. Дадатковыя 6 месяцаў на захоўванне ідэі не вельмі патрэбна. Новыя ідэі на месяц. Праўкі па ходу здымак. Праўкі па ходу здымак возьмем. 200 дзён. І мне патрэбна, гэта ў некаторых івентах прям важная штука, яна дазволіла бы мне выратаваць некаторыя рэсурсы. А гэта фінальная версія гульні ці Early Access? А вось не ведаю. Не, у іх наконт гэтага не ўпэўнены, зараз я пагляджу, але яна яшчэ развіваецца. То бок нават калі гэта... не, гэта ўсё яшчэ Early Access, типа 0.8 версія. Так, гэта ўсё яшчэ Early Access. Вось. Але ідзе няблага ў іх. Тыпу яны там наступныя вялікія паляпшэнні запланавалі яшчэ на гульню. Я скажу, што яна нават у дэмцы як паўнавартасная гульня гулялася, а тут вось гэта прям нармальна ўсё. Добры ранні доступ. Крейг Гриффін. Прадзюсер, мой контракт скончыўся, і хоць я не самага высокага меркавання аб студыі, но я ведаю. Стаўлю да студыі такое сабе, але ты застаешься. На 3 гады. Так.
Ты з намі яшчэ працуеш. Мне прадюсераў альтэрнатывы не вельмі ёсць. Гэта таксама лепшыя гэта самыя лепшыя, самыя танныя прадюсеры. Не зараз. Трэба падарункі, канешне, яшчэ Вось я пра падарункі ўсё забываюся. Падарункі. Віскі набыць. 10 штук. Сігары. Таксама 10 штук. І гэта 10 штук. Таму што мне патрэбна, у мяне настрою на студыі падае крыху пакрысе у людзей за дрэнных івентаў, а мне іх падбадзёрыць няма якімі падарункамі. Мой контракт скончыўся, хоць я не самага... Так, ты у нас... Вось меркаванне аб студыі у іх усё падае, ну таму што розныя падзеі адбываюцца, настроі падаюць. А мне гэтыя працаўнікі патрэбны ў добрым настрою. Вось так, нормально. Блин, вельмі тратна зараз будзе. Сезон таго, я калі я будзе не купляць занадта шмат, канфіскуй будзеш, когда... Гэтая десятка у мяне уйдзе вельмі хутка. Ну, типу, гэтай, ну, 30 занадта згодна. Але я у мяне звычайна вельмі хутка злятаюць яны. Я вельмі актыўна імі карыстаюся. Я проста што забываўся набыць. Там просто адзін за адным дарыць сэнсу няма, нават пагаршае становішча. Але я вось віскі гэтага чакаюся. Ну, там пад кожную пошт сваю падбіраць патрэбна. Так, Усяслаў Дранікадзел. Слухайте, вельмі неблагі фільм. Я планаваў яго як прям на выхад, правильно? Ну, хто нас гатаваў яго? А, Тоні Тэррі, так, неблагі фільм, неблагі фільм. Кідаем яго. У препродакшн зараз пойдем. Аператор ёсць, павільён ёсць. Блин, замак і навакольная мясцовасць у срацы у нас, конечно, таму што у нас няма... Мы на натуры ўвогуле здымаць не ўмеем. Форматы, тэхналогіі... Гэта ёсць. Прадюсер ёсць у нас вольныя. Ёсць рэжысёр круты пад гэтую справу. З акторамі трошки напруга. Саперніца ёсць. І забойца няхай будзе вось гэта чал. Мне патрэбныя плюс-мінус неблагія фільмы зараз. Диквиллер працягнуць, так. Поехали. А які там наступны святочны дзень, які фільм робіць? Ужо позна. Фільмы зараз робяцца па 120 дзён. Мне патрэбна рыхтаваць атрымліваецца з такім разлікам, ну, тыпу 100 дзён, напрыклад, робіцца фільм. Я магу запланаваць яшчэ на 60 дзён выпуск фільма, так? То бок мне патрэбна за паўгады рабіць больш за паўгады. А зараз жнівень, то бок я ўжо на Новы год спазніўся. Вось такая логіка, тыпу, мне бессэнсоўна. Дарэчы, выпусціць... ну вось сцэнарый фільма «Плоскае дно», трэба выпусціць фільм з музыкай Пітера Ламберта. Добра. У які-небудзь, можа, гэты упіхнем. Альбо... Блин, добра. Так, сцэнарысты у нас вызваліліся. Давайте пісаць яшчэ сцэнарый. Просто вось зараз, напрыклад, мы бярем... Давайте, вось я зараз па прыкалдэсу паспрабую фільм на Новы год зрабіць. І я так і назову яго. Вось зараз, тыпу, я пачынаю яго здымаць. Які па тэматыцы падыдзе. Фільм на Новы год. Так? Просто, каб было на што арыентавацца. Блин, я, на жаль, яго зняць сёння не паспею ўжо. Мне трэба ўжо скончваць будзе. Прям зараз. Так, гэта у нас будзе, напрыклад, камедыя, меладрама і прыгоды. Вось такой лёгкі фільм. Так. Сучасны амерыканскі горад. Галоўным героем у нас будзе... Камедыя гэта у нас. Неўклюда у нас будзе. Так, антаганіст няма. А можа быць без антаганіста, правильно? Вось. У яго будзе дружбак яго. На 14 лютага. Ну, тыпу, я просто хацеў бы даказаць свой пункт гледжання, так? Ну, давайте, просто 14 лютага ўжо занадта далёка, можа быць. Вось.
Любоўны фільм 14. Так, ось так будзе. Просто таму, што чым бы не. Павінны паспець. На каляды? Мы дакладна паспеем на каляды? Ну, тыпу, просто накидываюць розныя варыянты. Давайте навагодні ўсё ж таки. Навагодні фільм. Я ўжо пачаў яго рабіць. Навагодні фільм. Ён так і будзе называцца. Так. Дружбак у яго будзе... Буфанада абавязкова. Каляды як каталізатар. Так. Блин, распусны секс і яскравы гвалт. У мяне вельмі гэтыя самыя вельмі некамедыйныя нейкія тэгі. Канфлікт пакаленняў, напрыклад. Любоўны трохкутнік. Давайте тады фатальная жанчына будзе. Вось я не ведаю, вось так неяк. Не, гэта дружбак. Ну давайте вось так. Дранік на каханне, давайте. Не, ну не, гэта... Давайте паспрабуем вось пад Новы год, каб зразумець просто памеры, як далёка у нас. Протагоніст знаходзіць каханне. А я... Ну, тыпу, ну вось так. А можна замест дружбака, які антагоніст наш можа быць? Да няма ніякага. Дружбак давайте будзе. Калядны дранік, вось. Калядны дранік. У нас вось так будзе. Абраць сцэнарыста, абіраем сцэнарыста. Вы просто побачыце, наколькі прям міма ўсё. Працягласць напісання 115 дзён. Зараз вось. Працягласць напісання 115 дзён. Зрабіць фільм яшчэ 100 дзён. 200 дзён мне патрэбна рыхтаваць на наступны год. Мне на канец наступнага года патрэбна рыхтаваць. Калі вось зараз тыпу я прымаюся, вось зараз жнівень, я зраблю гэты фільм 10 пад канец мая. Гэта будзе у Амерыцы Memorial Day. Мне ваенны фільм патрэбна рабіць на Memorial Day. Не паспеем мы да Новага году, не паспеем. Калі мы робім вялікія фільмы, то вось так яно працуе. Мне патрэбна планаваць загадзя, прям загадзя. Дранік памяці. Добра, паехалі па новай, змяніць сюжэт. Жанр полностью змяняем. Гэта будзе гістарычны экшн. Вось. І ўсё. Сеттинг у нас будзе... Так, сучасна амерыканскае мястэчка, напрыклад. Не ведаю. Я не ведаю. Сучасны амерыканскі горад. Давайте так. Гэта мы тэгі ўсе прыбіраем, і у нас абсалютна іншы фільм рыхтуецца тады. Протагоніст у нас будзе... Так, фільм. Дранік памяці. Гэта у нас будзе ваенны, так. Гістарычны экшн. Антагоніст будзе нейкі верхавод злачынцаў, напрыклад. Будзе настаўнік у яго, будзе ў яго дружбак. Далей будзе перастрэлка, будзе ў нас помста за блізкіх, у нас будзе гераізм людзей у форме. Яскравы гвалт, не, яскравы гвалт уже занадта, таму што у нас у фінал тады не влазіць. Так, антагоніста забіваюць. Протагоніст перадолевае няўпэўненасць у сабе, гэта не тое. Протагоніст ратуе закладніка. Главный герой перадолевае сацыяльную няроўнасць. Так, антагоніста забіў. Блин, гэта ўжо вельмі перавыкарыстанае. Протагоніст гераічна гіне. Давайте вось такая. Так, што там ваявалі? Я пропусціў паведамленне мехпазерскія. Яны ваявалі за дранік. Давай паглядзім. Дранік памяці... Так, яны ваявалі за дранік. Давай так. Яны ваявалі за дранік. То бок мы літаральна будзем яго пад Memorial Day у гэтым самым канцы траўня. Ён будзе ў траўні дзесьці. Плюс-мінус. Я магу не паспець яшчэ нават. Так, абраць Тоні Тэрі. Там вось хацелася бы, каб я мог фільм паставіць просто, ну, план рэлізаў сабе ставіць не 2 месяцы наперад, а тыпу, у мяне здаравенны фільм, які рабіў там год, чаму бы мне не планаваць цэлы год, у які момант паставіць, аж да, просто мець магчымасць у любы дзень гэтага году паставіць яго. Яны змагаліся за дранік.
Ну, я уже отправил, так что бывай. Яны воевали з драніка, як ёсць. Зноў вісне. Да... Срака, пачакайце-ка. Зноў? Не, падаецца, не ведаю. Не, падаецца, не вісне. Калі вісне, тое, што я просто табаюся. Ну, тое, што я табаюся, яно гуку ў гульні знікае. Потому што я табаюся якраз такі, каб паракруціць чат, напрыклад. Я ж не бачу. Героічна гіню ў яскравым сексе. А, уже адвісла. Ну ладно, окей. Я жадаю пабачыць, як у нас пройдзе нашае плоскае дно. Так, оно пойдзе далей. Так, самы хуткі дранік з патэльні. Дарэчы, раптоўна неблагі фільм. Ну, у сэнсе, што і сцэнар добры для яго атрымаўся, і ён не толькі падае. Вось. Аператор трошки слабы. Ну, блин, зноў жа, лакацыі і рэквізіт у нас. Прэпрадакшн у нас даволі моцны ўжо. А у нас няма больш ціхуноў вольных? Мне трэба вызваліць аднаго з ціхуноў з абароны. Каго ты абараняеш? Мэйлоу? Дзе? Так. Трэба зняць, карацей, ахоўнікаў. З некаторых людзей. Аддзел бяспекі, вось туды пайсці. Да блин. За тыдзень да выбараў мэра Лос-Анджелеса Фрэд Карпентер правёў сустрэчу са сваімі прыхільнікамі ў Сіці-Холл-парку. На сустрэчу прыйшло некалькі сотень чалавек. Мэр прамовіў агітацыйную прамову, пасля чаго пачаў раздаваць бяздомным хлеб разам з валанцёрамі метадысцкай царквы. У каментарыі корэспандэнту Лос-Анджелес Трибюн Фрэд Карпентер сказаў, што адрозненне ад свайго саперніка змагаецца з галечай не кулакамі і дубінкамі, а добрымі ўчынкамі. Паводле свежых даных амерыканскай сацыялагічнай асацыяцыі за Фрэда Карпентера гатовыя прагаласаваць 55% выбаршчыкаў, а за Рычарда Страйпса 20% выбаршчыкаў. Нешта мне падаецца, Рычард Страйпс раптоўна пераможа. Вітаю, Пурба, вітанчыкі. Я перыядычна пераношу фільм у канец календару, пакуль не прыйдзе сезон. А ты можаш, тыпу, спыніць яго і просто... Я бы хацеў вызваляць людзей на паўгады, таму што я час часу жадаю яго значна пазней выпусціць. Таму што, ну, не сезон просто для фільма. Вось. Ну і, дарэчы, я буду хутка скончваць, трэба ўжо бегчы, таму што мне на аўтобус. Вось, так што... Сёння не засіджваемся. Але, блин, плоскае дно я жадаю пабачыць, але там 45 дзён яшчэ. Давайте паскорым. Зараз просто падзеі пачнуцца які-небудзь і... Ну, вось, напрыклад. Так не знойдзены. Міхась Бэй ўсё шукае нам новыя тэгі. Давай, паўтарыць. Фрэд Карпентер перамог на выбарах мэра Лос-Анджелеса. За яго прагаласавалі 76% выбаршчыкаў, за Рычарда Страйпса 24. Бачыце, наколькі розніца, так? Там было 55 і 20, а ў выніку 76 гэты перамог. На прэс-канферэнцыі, прысвечанай вынікам выбараў, Карпентер прайшоўся па сваім былым саперніку. Я па таварыску казаў яму: Рыча, не лезь ты ў палітыку, страціш грошы, павагу і не нажывеш сабе адной праблемы. Але ён мяне не паслухаўся і схібіў. Што ж бывае. Так, Усяслаў Дранік аддзел. Мы гатовы адпраўляць яго далей? Улятае ўніз, але незначна. 55, нармальны вынік. О! Воу, у мяне на 6 нават падняўся, не халеры сабе. У мяне будзе, можа, першы фільм на 6, які я самастойна зняў. Так. Ціхуна, у нас не будзе ціхуна на гэтых здымках. Вось у чым моя праблема. Я не магу новых наймаць, інакш мяне выганяць з кіно, ну, так сама, з асацыяцыі. Плоскае дно, 15 дзён засталося. Я его зараз спецыяльна паскараю, каб просто паглядзець, што будзе. Ну, блин, Дранік аддзел. Уначы на здымачную пляцоўку пракраліся дзеці. Яны паламалі рэквізіт, пабілі асвятляльнае абсталяванне, вымазалі касцюмы і бітум. Здымкі завядзецца спыніць, пакуль мы ўсё гэта не адновім. Выясніць імёны хуліганаў удалося амаль адразу. Гэта хлопчакі з ранчая непадалёк. Так, можна... Вось, у мяне ёсць сябры, якія пераканаюць іхніх бацькоў, праз бутлегера можна так пакрыць шкоду, каб яны пакрылі шкоду.
Праз бутлей... А, не, гэта не праз бутлейгеры, гэта праз паліцыю, я так разумею, так? Калі раньше загарыць, гэта і будзе ім навукай, гэта таксама ўсё спыняецца на 15 сутак. Альбо я... Давайте пераканаць, каб яны пакрылі. Вось гэта. Грошы я сэкономлю. Ну так, сэкономіць грошы трошки. Сцэнар на выкид у нас неблагі, таксама атрымаўся, але ён на выкид. О, блин, я подправил про продакшн фильм, які я збіраўся выкінуць. Сцэнар на выкид, і он отправляется на выкид. Нешта не то я зрабіў. Плоское дно. Выпускаем фильм. Я не маю просто часу ўжо. Так. Аператора гэта наймаем і даем яшчэ, ну, потым яму для настрою просто гадзіннік падарым. Альбо што-небудзь такое. Мне настрою патрэбна студы паляпшаць. Воу, чацвёрка. Нечаканае і вельмі незвычайнае кіно, якое, здаецца, з'явілася на свет чыста выпадкова. Шкада, што наша маладукаваная публіка такое не прыме. Астатнія аўтары не наважацца паўтарыць гэты смелы эксперымент. Я стала крызу лепш разумець, як устроены крыху. Тут памылачка, абдруковачка. Крыху лепш разумець, як устроены гэты свет. Это нікуды не варта. Fun Times, Friday Partner, застаньцеся дома або сходзіце ў рэстаран, тут глядзець няма на што. І Thrilling Crimes фільму адчайна не стае інтрыгавальнага сюжэту. Вось, карацей, але ёсць вельмі крутыя водгукі. Так, гэты фільм за мільён будзе, 1 200 000, і мы яшчэ не ну гэта ж прям пракат. Я не рэліз пайшоў, усё. Шчыра кажучы, усе дзяцінства я правёў за кнігамі, заўсёды ставіўся да кіно крыху пагардліва. Але калі напісанае табой ператвараецца ў нешта, што жывыя людзі граюць на вялікім экране, увогуле мне трэба гэта добра абдумаць. Напэўна, я пакуль яшчэ не вельмі добры пісьменнік, бо я нават не магу выказаць, наколькі я вам удзячны. Калі вы захочаце, каб я прааналізаваў які-небудзь сцэнарый вашых аўтараў, просто паведаміце. І паверце, калі-небудзь вы дасягну нечага, што можна называць поспехамі, і забуду, што вы зрабілі для мяне. Без праблем, але спадзяюся, што цябе чакае вялікая будучыня. Новы тэг адкрыта. Амбіцыйная жанчына. Таленавітая гераіня ўсімі сіламі спрабуе прабіцца ў кансерватыўным і патрыархальным свеце. Добра. Новы тэг адкрыты. Грамадскае непрыманне. Людзі навокал суджаюць лад жыцця або светапогляд пратаганіста. Гэта я са сцэнара гэтага ўсё атрымліваю. Так, яшчэ. З вёскі ў горад. Пратаганіст пакідае родны дом на задворках свету і ўпраўляецца скараць мегаполіс. Хуткі, шумны і бязлітасны, але такі прывабны. Божух, не халер сабе тэгаў. Патрыархальная фігура. Уладны мужчына, які скоўвае волю і душыць любыя імкненні жанчыны. Добра. Мрой пратаганіста растаптана. Рэальнасць аказалася жорсткай і няўмольнай. Марам пратаганіста наканавана было не здзейсніцца, але можа гэта адчайная спроба пераклала шлях іншым летуценнікам. Так. І аддзел прадакшн, лагістычны офіс пабудаваны. Можна на натуру лепей здымаць. Высокі ўзровень абслугоўвання. Так, пачакайце, гэта што ў нас? Падвойны досвед для рэжысёраў, актораў і аператараў. Блин, цудоўна. Дапаможная здымачная група. Боже, колькі ўсяго. Высокі ўзровень абслугоўвання. Так, высокі ўзровень абслугоўвання. Вы зможаце забяспечыць высокі ўзровень абслугоўвання для здымак на натуры. 1500 часу. 500 дзён. 1500. Падвойны досвед, мне падаецца, трэба браць. Воўк фільм. Тіўтара спасаванага маскам яшчэ няма, стагнаці няма каму будзе. Воўк фільмы, цудоўна. Давайте вось гэтая дапаможная здымачная група яшчэ. Яна хутчэй будзе за ўсё. Плоскае дно як прадаецца? Мільён у першы жа. Ён акупіўся ўжо. Зборы 1 260 000 за першы жа тыдзень. Ачмурэць. Я, карацей, сабе выйграю зараз просто жесть. Это клондайк. Радасныя навічкі і працаўнікі будуць атрымліваць прэмію да настрою, стаўленне да студыі пры найманні. Это цудоўна. Трэба спыняцца, чат. Я спыняюся зараз жа, таму што трэба бегчы.
Так, пазітыўны настрой. Настрой працаўнікоў не будзе зніжацца, калі іхняе стаўленне да студыі стане 10 або ніжэй. Гэта даволі доўга. Прафесійная рэалізацыя па выхадзе фільма ў пракат усе, хто браў удзел у працы над ім, атрымаюць прэмію да настрою. Агульнае паскарэнне. Ага. Філасофскі падыход. Калі намінаваны на прэмію фільм не атрымаў узнагароду ва ўсіх, хто браў удзел у працы над ім, не будзе пагаршацца настрой. Наступным разам пашчасціць. Цудоўна. Можа быць, давайце прафесійная рэалізацыя вось гэтую, бо мы гэта намінацыя, это не вельмі хутка будзем зараз браць. А на гэтым я буду скончваць. Трэба бегчы. Так, добранька. Гляджу, хто ў нас ёсць, хуценька вас адпраўляю. Мы пабачымся з вами ў аўторак. Калі ўсё будзе добра, я павінен вярнуцца ў панядзелак. Можа быць, я вырашу адмяніць стрым у аўторак, але каб больш выспацца, але гэта немагчым, тому што у меня польская на аўторак. Але там паглядзім. Гляджу, хто ў нас ёсць. І потому что уже прям я затрымаўся нават, як звычайна не магу не затрымацца. Я нікога не бачу, чат. Што за лухта? Як гэта называецца? Дзе ўсе? Куды яны ўсе падзеліся? Добранька. Тады на гэтым я вас пакідаю. Кінчык плоскае дно цудоўна. Дакладна, радыё голас ёсць. Перадам зараз туды. Як звычайна, жадаю вам добрых выходных, я жадаю, каб вы добра адпачлі. Гэта пятніца, так, ну, усе адпачываюць. Добренька, добра вам адпачыць, калі вы адпачываеце, калі вы працуеце, добра вам папрацаваць. Я паляцеў, да пабачэння. Захаваўся? Зараз захаваюся.